Так, вітаю гаспадарства. Я маю надеюсь, что меня чуваць. Давайте я послухаю сам себе. Вы таксама, калі ласка, напішыце ў чат, як добра мяне чуваць. Ось, каб я мог, калі што, палепшыць. Так, ну давайте я яшчэ поболей себе зараблю. Здаецца, добра чуваць. Вітаю ўсіх, хто далучаецца да трансляцыі. Вітаю людзей у чаце, калі што я буду глядзець у левы бок, бо я бачу тут у мяне ёсць экран, я бачу чат, я бачу, што вы пішаце, таму задавайце пытанні, я буду адказваць на іх, пытайце ўсё, што заўгодна, што вас цікавіць. Ну, адпаведна, будзем разам бавіць час суботні. Так, ну, што у нас тут адбываецца? Чуваць выдатна, добра, на 10. Ну, то файна. Так, сёння, як я і анансаваў, сёння будзе трансляцыя, прысвечаная русіфікацыі беларускай мовы. То бок, я тыдзень таму выпусціў выпуск наконт гэтай тэмы. Там я расказаў падрабязна, як увогуле адбывалася русіфікацыя, з чаго яна пачалася, якая была ідэалагічная, скажам, ідэалагічны падмурак для гэтага, і прывёў некалькі прыкладаў. Сёння я пакажу вам болей прыкладаў, то бок мы гэты момант разгарнем. Я пакажу вам крыніцы, дзе вы можете потым самастойна пачытаць кнігі, крыніцы, то, што мы будзем сёння разбіраць. І гэтаксама, калі ласка, падтрымайце зараз прамы этэр, трансляцыю падабайкай. Цісканіце падабайку, я буду вам вельмі ўдзячны за яе. І калі вам не складана, гэтаксама пашырце трансляцыю, дашліце сябрам, знаёмым, я буду вам за гэта вельмі ўдзячны. Каб нас сёння было паболей. Вітаю, гаспадар Усіслаў. Наўзаем вітаю. Так. Добра, давайте перайдзем. Вы таксама пішыце ў чат свае пытанні. Любыя, вось у вас, калі ўзнікае пытанне, ці вы жадаеце штосьці задаць, спытацца, то... О, гэта я. Это я. То я буду адказваць. Давайте, ведаеце, з чаго пачнем? Пачнем з таго, што... Вось гэты, дарэчы, здымак я не дадаваў у выпуск. Не было месца. Тут вы бачыце слова «дыплём». Мы пачнем, давайте, з таго моманту, што вось варта раздзяляць, скажем так, такі момант, што ёсць момант адліку, калі пачалася ўвогуле фармавацца літаратурная беларуская мова і кадыфікацыя беларускай мовы. Таму што калі вы бачылі, я рабіў рэакцыю відэа на аднаго хлапца, які ў тыктоку заяўляў, што, маўляў, мы ў Беларусі на беларускай мове не размаўляем. І гэта было ўвогуле вельмі смешна. Давайте, может быть, я гэта відэа знайду, каб мы разам прыгадалі. Так, зараз, секундачку, давайте я знайду. Я вам выведу, тому што гэта смех ды годзе. Гэта насамрэч проста, ну, гэта нешта. Так, адзінае, што мне трэба прыгадаць, дзе я рабіў рэакцыю на яго. Як яго ўвогуле завуць? Калі я ўвогуле прыгадаю. Зараз. Здаецца, зараз я яго выносіў сабе. Пакуль я шукаю, ласка, шаноўнае гаспадарства, цісканіце трансляцыі падабайку. І гэтаксама, калі маеце магчымасць, пашырце спасылку. Буду за гэта вам вельмі ўдзячны. Пакуль я шукаю. Так, тому што
нешта. Все, я ведаю, як яго завуць. Я ведаю, як яго знайсці. Давайте зараз напишу у гугле. Так, это не то. А ён же гэтаксама падпісаны, што гэта з лухта. Ну вось. Вось гэты спадар. Ён з Беларусі. І гэта, дарэчы, ведаеце, мне так падабаюцца гэтыя кадры. Гэта не адзін такі чалавек, ёсць яшчэ адзін хлапец, які там завірусіўся ў Расіі, ён там ужо вядомы палітолаг. А хлапец з Беларусі, ён таксама нешта там гнаў на беларускую мову, беларускую гісторыю, накінуўся на сапраўдных гісторыкаў беларускіх, якія маюць падмурак, грунт. І ён проста ўсё, скажем так, іх веды абнуляў проста словамі: ну, вы нічога не разумееце. І вось яшчэ адзін спадар, ён таксама заяўляў, што беларускай мовы ў Беларусі не існуе. Вось я бы хацеў проста, каб прыгадаць нават самастойна, сам сябе прыгадаць і вам паказаць, знайсці гэтыя віды, таму што гэта шэдэўральна. З такой упэўненасцю некую лухту несці, гэта трэба яшчэ ўмець. Слухайце, напэўна, ён даўно гэта рабіў. Зараз мы давайте знойдзем. Зараз мы яго на кручок увозьмем. Мы зараз яго увозьмем. Слухайце, колькі ён відосаў запісаў? Это ж трэба так. Ён і пра медыцыну, і пра Ізраіль. Так. Ну, зараз мы давайте знойдзем. Яшчэ трошачкі, мне здаецца. Так. Як жа гэта даўно было? Ці я прапусціў? Напэўна, вышэй было. Дзесьці ён дома сидзеў з такім фонам. На якой мове тады размаўлялі беларусы? Вось гэтае золата. Просто давайте глянем. Беларускі язык для... Так. А чаму у меня гук на монитор? Секунду, я переключу. Белорусов не является родным Еще языком. раз. Белорусский язык для белорусов не является родным языком. Да. И сейчас, наверное, много людей просто вот пачка прям отвалилась. И у многих людей, которые живут там в Украине и в других языках, как так? У вас неродная мова, это белорусская мова, да? Смотрите, в чем тут прикол? Само определение родной мовы, то есть родного языка, это тот язык, который вы усвоили в самом-самом детстве. То есть это тот язык, который вы усвоили от родителей, от бабушки, от дедушки, от детей, которые с вами играют. Панове, а вы ж не бачыце тое, што адбываецца на экране. Я гені просто. Давайте зараз... Я зараз нешта вам казаў, а вы і не бачыце, і маўчыце. Панства, калі ласка, кажыце, калі нешта ідзе не так, тому што я пра гэта не ведаў, я зараз пераключаюся сюды. І мы зараз вяртаемся. Цяпер да гэтага пана. Так, вось зараз вы пішаце, што ці можна яго вывесці на экран. Зараз я вось вывеў, зараз давайте яшчэ раз уключу, таму што гэта быў эпік фейл зараз. Давайте я спраўджу зараз на іншым моніторы, ці у вас пайшло. Все, у вас ёсць. Цяпер я са спакойнай душой уключу яго відэа. Ну, поехали, давайте глядзець яшчэ раз. Белорусский язык для белорусов не является родным языком. Да. И сейчас, наверное, много людей просто вот пачка прям отвалилась. И у многих людей, которые живут там в Украине и в других языках, как так? У вас неродная мова, это белорусская мова, да?
Смотрите, в чем тут прикол? Само определение родной мовы, то есть родного языка, это тот язык, который вы усвоили в самом-самом детстве. То есть это тот язык, который вы усвоили от родителей, от бабушки, от дедушки, от детей, которые с вами играли на одной площадке и так далее и тому подобное, да? Но тут ужо ён не мае рацыю, таму што ёсць раздзяленне матчына мова і родная мова. Родная мова, ну, можна проста загугліць. Родная мова гэта, калі ласка, вось родная мова гэта мова сваёй нацыі, мова продкаў, якая звязвае чалавека з яго народам, з папярэднімі пакаленнямі, іхнымі духоўнымі набыткамі. Гэта родная мова. То бок ваша мова родная гэта, ну калі, допустим, ваши продкі размаўлялі ў беларускай мове і вы задаеце сабе пытанне, якая ў мяне родная мова, то калі гэтыя продкі размаўлялі ў беларускай мове, то ваша мова родная беларуская. І нездарма многія беларускія дзеячы яны кажуць, што беларус без беларускай мовы гэта ўсё адно, што чалавек адарваны духоўна ад сваіх продкаў, то бок няма гэтай сувязі, то бок сувязь яна згубленая. І толькі з беларускай мовай можна гэту сувязь аднавіць. А матчына мова, давайте я загуглю, матчына мова. Гэта вось бацькоўская родная мова, то бок, ну, тая мова, на якой размаўлялі бацькі. Гэта матчына мова, бацькоўская мова. То бок гэта трэба раздзяляць. Ёсць матчына мова і ёсць родная мова. Тут спадар Луна, ён не мае рацыі зусім. То бок это варта разделять. Да? Это тот язык, которому вас не нужно специально обучать. В 90, ну, наверное, не буду за всех отвечать, да, но в 95-99, может даже больше процентах случаев, да, родная мова для белорусов это, ну, это русский язык. Вось таксама няправда. У мяне ёсць крыніца, я для вас знайшоў. Давайте адкрыем зараз, напэўна, гэта кніга. Не гэта, вось гэта кніга. Зараз я зірну ў сваю нататку, я выпісваў загадзя. Здаецца, старонка... Зараз мы знойдзем. Дзе мышка? Я згубіў сваю мышку. Так, дзесьці я бачу... Окей. Мы зараз перайдзем вось сюды. Калі ласка, беларуская мова як родная ў перапісах насельніцтва за 1897 год па сучаснасць, цяперашнясць. Ну, калі ласка, вось шэрым такім беларусы абазначаныя. Здаецца, шэрым. Не. Пунктирам вось беларусы, все астатні шэрым гэта іншыя народнасці. Гэта які год? Амаль да 100% гэта 10 ў 30-х. Нават на пачатку 20-го стагоддзя 70%, 80% дасягала ў іншых народнасцяў. І яно спускалася ажно да 80-х. 80% беларусаў, 85, калі 90-е браць гады, абазначалі роднай мовай беларускую. Потым гэта пачало спадаць, і бадай гэта, ну, пра гэта можна асобна паразмаўляць. Чаму так? Ну, як факт. Вось класка статыстыка, то бок скуль вось гэтыя даныя ўзяты ў хлопца пра тое, што беларуская мова нікому ў Беларусі не родная, незразумела. Але да чаго гэта я вам паказваю, то бок тыя, хто толькі што далучыўся да трансляцыі, я вас вітаю, калі ласка, націсніце падабайку трансляцыі, і гэтаксама, калі у вас ёсць такая магчымасць, пашырце спасылку знаёмым, сябрам па чатах, буду вам вельмі ўдзячны. Гэта вельмі паказальнае відэа
спадара Луны. Калі хто не ведае, гэта блогер з Беларусі. Быў яшчэ адзін блогер з Беларусі, які пераехаў у Расію, і цяпер там вядомы палітолаг. Таксама ён наезжаў толькі не на беларускую мову, а на беларускую гісторыю. Гэта на самай рэчы вельмі паказальна. У чым гэта вельмі паказальна? Гэта паказальна, што як палітыка русіфікацыі уздзейнічае на свядомасць людзей. То бок, я бачыў розныя прыклады. І, пэўна, вы таксама стыкаліся. Напрыклад, самае такое частае, з чым я стыкаўся, гэта і более старое пакаленне людзей, і нават у мяне ёсць прыяцелі, якія самі раслі ў беларускамоўным атачэнні, але потым стыкнуліся ўжо ў школе альбо на позніх нейкіх этапах з булінгам. Проста булінгам. Гэта, напрыклад, моя бабуля, яна сутыкнулася яшчэ за савецкімі часамі з такой сітуацыі, што яна натуральна расла ў беларускамоўным атачэнні. У яе школа была беларускамоўная, але потым ва ўніверсітэце, дарэчы, як і майму дзядулі, ён таксама рос у беларускамоўным атачэнні, прыйшлося перавучвацца. І іх часцяком нават ганьбілі за тое, што яны беларускамоўныя. Накшталт это выглядала так, што ім паказвалі пальцам, што ха-ха-ха, вы калгаснікі, вы там панаехалі і тому падобнае. І тая ж самая карціна ёсць, я стыкаўся, у мяне ёсць прыяцелі, якія майго ўзросту, і яны таксама раслі ў беларускамоўным атачэнні. І калі яны пашлі альбо ў школу, альбо потым пасля школы кудысьці перапаступілі, яны стыкнуліся з тым жа булінгам. Таксама, калі іх зневажалі, іх кпілі, здзекваліся за беларускую мову ці беларускае маўленне. І гэта вельмі траўматычны досвед. Пасля гэтага людзі могуць выказваць любоў да беларускай мовы, то бок казаць, што яна ім шчыра падабаецца, але псіхалагічна вярнуцца да беларускай мовы яны не могуць. Я разумею гэты момант. Напрыклад, у мяне такога не было, таму што у мяне адбыўся адваротны працэс у маім жыцці. У школе я быў расійскамоўным, а на беларускую мову я перайшоў ўжо ў каледжы. І з 18-го года я размаўляю ў беларускай мове. Выключна. Хаця ў каледжы таксама я і сутыкаўся з падобнымі сітуацыямі. Напрыклад, калі я выступаў з дакладам, я памятаю такі момант, калі адна моя аднагрупніца сказала мне, што я калі выступіў з дакладам, я пачаў даклады рабіць на беларускай мове, то бок раней рабіў па-расійску, пачаў па-беларуску пераходзіць рабіць. Я выступаю. І тут адна з аднагрупніц пачала мне казаць падчас занятку пры умове таго, што гэта ўсё чула наша выкладчыца. Яна пачала мне казаць, што ой, навошта, давайте на мове арыгінала. Ой, зачем этот белорусский язык? Говори по-русски. І тому падобнае. То бок, але так як я ўжо, колькі мне было, 17, каля 18 год, я ўжо вырас, і мне як бы было ўсё адно на яе словы, як вядома, на гэта ніяк не адрэагаваў. То бок, у тым плане, што гэта ніяк не адбілася на мне, і мне было ўсё адно. Але людзі, якія зазнаюць булінг, я ведаю, там, более малодшыя, у 12 год, 11, ім, канешне, нашмат складаней псіхалагічна, і таму для іх гэта удар. Так, я бачу, што камусьці ў чаце выдаляюць паведамленні, што здарылася. Дарэчы, вітаю спадара Артёма, дзякуй, што завітаў. Я рада цябе чуць, рада бачыць. Артём у нас мадэратар, вельмі прыемна, што завітаў. Гэта адна сітуацыя. Такія людзі, яны, як правіла, яны беларускую мову з яе не здзекуюцца. І ёсць яшчэ адзін прыклад русіфікацыі, гэта як спадар Луна. Яны настолькі моцна русіфікаваны, што яны шчыра вераць у тое, што ім навязалі. Гэта класічная каланізатарская палітыка, то бок у даным выпадку каланізатарам выступае Расія, якая у межах праекта Савецкі Саюз навязвала іншым народам, асімілёўвала сваю расійскую мову, тому што яшчэ
бальшавікі ў свой час пры Сталіне у тым ліку аб'явілі, што яны ствараюць савецкага чалавека, але фактычна гэты савецкі чалавек ён ствараўся на грунце расійскай мовы, расійскай культуры, і фактычна вось гэты праект савецкага чалавека будаваўся на грунце расійскай ментальнасці, а не некай там універсальнай саветчыны там ці савецкай самасвядомасці. Не, гэта все будавалася ўжо на гатовым, на расейшчыне. І адпаведна каланізатар, задача каланізатара, калі ён прыходзіць у чужы дом, зламаць чалавека і зрэшты зрабіць так, каб ён сам паверыў, што каланізатар не вораг, а нясе некае шчасце, дабро, ён хоча зрабіць нешта добрае, і ён пачынае, калі спачатку чалавек варожа ставіцца да каланізатарскай культуры, у даным выпадку расійшчыны, то потым чалавек сам пачынае занурацца, народжваюцца новыя пакаленні, якія растуць у расійшчыне, слухаюць расійскую мову, мову гэта ясна, слухаюць расійскую музыку, фільмы, серыялы глядзяць, чытаюць расійскія кнігі, і ўжо новыя пакаленні, яны шчыра вераць, што вось гэта дабро, што вось нашае гэта такое вясковае, ненатуральнае, і нават ідуць далей, як спадар Луна, які пачынае казаць, што беларуская мова ўвогуле не родная для людзей. Далей не будзем з вами глядзець, ён там на 3 хвіліны нагаварыў, калі жадаеце, можете самі паглядзець, калі коратка, ён там далей будзе прыводзіць прыклады, і самае смешнае, ён прыводзіць прыклады, чаму беларуская мова не родная для беларусаў, ён сам з Гомеля. Ён прыводзіць прыклады. Ён называе такія словы, як телепацца, як, здаецца, пісёгі. Ён кажа, што ў Гомелі не ведаюць слова ровар, прыводзіць у прыклады слова телепацца, здаецца, і нейкія яшчэ словы, я так не прыгадаю. Телепацца было. І самае смешнае, телепацца гэта, па-першае, гэта дыялектнае слова. То бок, калі взяць слоўнік дыялектаў гомельшчыны, піншчыны, берасцейшчыны, на берасцейшчыне гэтае слово ведаюць як не телепацца, а тэлепатыся. То бок, гэта не выключна слова, якое належыць гомельшчыне. Гэта дыялектнае слова беларускай мове. То бок, у чалавека нават не працуе логіка, як працуе ўвогуле беларуская мова, таму што беларуская мова, ён лічыць, што чаму беларуская мова для беларусаў не родная. І фактычна тое, што ён даносіць, таму што ён абапіраецца на тое, што беларусы згодна з літаратурным стандартам беларускай мовы не размаўляюць. Гэта проста not bad. Чалавек не разумее, што беларуская мова гэта не літаратурны стандарт. У беларускай мове гэта все вучаць яшчэ з 5 класа школы, з 6, 5, напэўна, 5. Што такое беларуская мова? Калі коротка тлумачыць, беларуская мова гэта мова, якой уласцівыя пэўныя моўныя рысы, маўленчыя рысы, фанетычныя і гэтак далей. Напрыклад, то, што з 5 класа мы все ведаем. Беларускай мове уласцівае, зацвярдзелае р, ч. Мы кажам шчаўе, шчучыншчына і рака і гэтак далей. Нам уласціва дзеканне, цеканне. Нават ёсць прымаўка, што пра ліцвінаў, што як там было, пра што толькі мёртвы ліцвін не дзекне, неяк там было. Далей. Ву не складовая. Вось чысцютка наш гук. Ву. Нават у польскай мове там ёсць л з такой красачкай, ён іншы. Ва ўкраінцаў таксама ёсць такі гук, але ён таксама іншы, не такі выразны, як у нас. Гэта, вядома, фрыкатыўны гук г і выбухны г. Гэта розныя гукі, напрыклад, нашай мове уласціва змягчэнне с і з перад ётамі. То бок мы кажам не снег, як расіяне, а снег. Мы кажам не з'езд, а з'езд. І гэтак далей. То бок гэта уласціва беларускай мове. Нават калі взяць, якое яшчэ можна ўзяць слова. Нават калі взяць слова уласціва,
расеец бы прачытаў уласціва, то бок чуеце, уласціва, с цвёрда, а мы скажем уласціва, мякка. Нават вось гэты, як я вымовіў снег, гэта ўласціва беларускай мове. Г у канцы слова пераходзіць у гук х, а ў расійскай мове на к. Яны б сказалі снег, бок, а мы кажам бог. Ну і гэтак далей. То бок гэта такі базавыя веды, якія зноўку вывучаюць з 5 класа. Мы яшчэ да гэтага дойдзем, мы яшчэ з вами, я вам пакажу уласцівасці беларускай мовы, гэта будзе далей. То бок гэтыя все уласцівасці, які мае беларуская мова, гэта і апісвае беларускую мову, чаго няма ані ў расійскай мове, ані ў польскай, украінскай і гэтак далей. Але дзякуючы гэтым рысам мы можам зазначыць, якія дыялекты належаць да беларускай мовы. Напрыклад, дыялекты гомельшчыны. То бок ён кажа телепацца і кажа гэта з падвоеным ц праз мяккую ці. Ну гэта смешна, гэта смех ды і годзе. Вось. Гэта тое, чаму я паказаў вам спадаралону, што падагульнім, што русіфікацыі настолькі засядае ў галовы, што людзі пачынаюць шчыра верыць ёй, расійшчыне, то бок палітыцы каланізатара, і гэта насамрэч вельмі сумна. То бок гэтаму супрацьставіць можна альбо антыпрапаганду пранацыянальную, але яна мусіць ісці, крыніцай гэтай прапаганды мусіць быць дзяржава. Пакуль гэтага, канешне, няма, таму што на сённяшні дзень беларуская дзяржава, лукашэнкаўская, яна антынацыянальная. Вітаю ўсіх, хто далучаецца да трансляцыі. Дзякуй, што далучаецеся. Сёння мы размаўляем пра рэпрэсію беларускай мовы, пра русіфікацыю, таму што тыдзень таму я, як я і абяцаў вам, я правёў трансляцыю, прысвечаную да Дня незалежнасці Беларусі, да сапраўднага Дня незалежнасці, гэта 25 жніўня. Нагадаю, што ў гэты дзень дэкларацыя аб незалежнасці Рэспублікі Беларусь набыла юрыдычную сілу, законную сілу. І Беларусь стала узапраўды суверэннай. І тады я вам на той трансляцыі паабяцаў, што праз тыдзень я правяду наступную трансляцыю, прысвечаную тэматыкі роліка. І я вам сказаў, што ён выйдзе ў нядзелю. Ён выйшаў. Гэты ролік, як вы пабачылі, калі вы бачылі все, быў пра рэпрэсію беларускай мовы. І, адпаведна, зараз я запускаю традыцыю, калі выходзіць нейкі ролік, то я праз тыдзень праводжу тэматычную трансляцыю, прысвечаны гэтаму роліку, але болей падрабязна мы размаўляем на гэту тэму. Таму што у ролік там 14 хвілін, і то можна выкінуць хвілін 3, таму што я там дзесьці пра свой тэлеграм кажу, дзесьці пра Patreon, і можна выкінуць яшчэ 3 хвіліны, і там 11 хвілін контенту. І, вядома, у 11 хвілін контенту я не магу прям усё запхнуць, растлумачыць, абгрунтаваць, і мы гэта робім на трансляцыях. Яшчэ, ласка, папрашу новых гледачоў, націсніце падабайку трансляцыі, і калі маеце магчымасць, пашырце спасылку. Я буду вам вельмі удзячны за гэта. Ну і гэтаксама, калі хачу нагадаць, што толькі дзякуючы вам я маю магчымасць зараз праводзіць трансляцыі, такія тэматычныя, гістарычныя, рабіць выпускі. Напрыклад, зараз я узяўся рабіць наступны выпуск, і гэта толькі дзякуючы вашай падтрымцы, толькі дзякуючы таму, што вы мяне глядзіце, пішаце ў чат, і гэтаксама дзякуючы патронам, ці ёсць яны ў чаце, я не ведаю, калі ёсць, то вітаю. Калі вы паглядзіце пазней, то вітаю вас пазней. Вы можете падтрымаць мою працу, тому што яна ніяк не аплачваецца зараз, я маю на увазе, няма ні гранта, нічога, толькі дзякуючы фінансавай падтрымкі патронаў і спонсарскай падпісцы на Ютубе, моя дзейнасць падтрымліваецца толькі дзякуючы гэтаму. Таму, калі жадаеце падтрымаць мою дзейнасць, калі вы жадаеце бачыць выпускі часцей, прымаць удзел у выбары тэмаў, камунікаваць асабіста са мной, таму што ёсць чат для патронаў, то далучайцеся да майго патрыёну. Ёсць спасылка ў шапцы майго YouTube-каналу, можете націснуць, і там будзе мой
Patreon. Там ёсць, я вылучыў усе спасылкі на мае соцсеткі, там TikTok, Instagram і Patreon. Ну і ёсць спонсарская падпіска на самім Ютубе. Гэта мне вельмі важна, тому што толькі дзякуючы тым патронам, які ёсць, і спонсарам, я маю магчымасць рабіць контент надалей. Это правда. І не спыняцца. Таму вось такі невялічкі заклік. Ну, давайте пойдзем далей. Давайте я зараз вылучу увагу чату, пагляну, што вы пішаце, і мы пойдзем далей. Так. Вітаю. Гэты стрым пагляджу ў запісе. Зараз крышку заняты, падабайку ціскануў. Шчыра дзякуй. Так можна рабіць. А які сюжэт новага відэа? Няўжо пра світароў у адраджэнні? А вось я спойлерыць тэматыку відэа наступнага я не буду, таму проста ціскайце званочак, каб не прапусціць відэа, і чакайце. Вітаю беларусаў і украінцаў тут. Слава Украіне, жыве Беларусь. Я таксама вітаю. Жыві вечна, героям слава. Выпадак жыцця. Мне сцвярджаў, што вельмі добра разумее нашу мову. А я яму адразу экспромтам не хлушу. Не зусім зразумеў, пра што ідзе гаворка. Прашу прадубляваць. Амаль у кожным роліку у мяне пытанне да суразмоўцы пра беларускую мову. Такіх як гэты Луна у мяне на канале дастаткова. Ага. Цікава. Вы, спадар, голас вы ловіце такіх спадароў, як Луна, увесь час, я так разумею. Так. Але варта заўважыць, што ёсць беларускі дыялект з мяккім р. Так, направду, ёсць, напрыклад, на Полачыне, там кажуць мякка рі. Это правда, то бок, там бы сказалі не рака, а... Ладно, рака. Не рака, давайте некі іншы прыклад. Гісторыя. Гісторыя. Тое, за што мяне, дарэчы, доўгі час проста мне пісалі, што чаму ты вымаўляеш так мякка ре ў гісторыі, а таму што, напэўна, дзесьці у мяне там з маленства у мяне два вельмі мяккіх сфармавалася гука, гэта ч і ре. Настолькі мяккая ч, што нават у расійскай мове такога і няма. Гэта чысцютка ў мяне такое, што я бывае праскоквае вельмі мяккае ч. Ну, напрыклад, чесна, чесна. Я вельмі мякка яго вымаўляю, гэта самага дзяцінства ў мяне, і на Полачыне таксама кажуць мякка ч і ре. Але гэта ў межах нормы, то бок у дыялектах могуць некаторыя моманты быць, скажам, не то, што непаўторныя, а адрозніваюцца ад агульных рысаў, але іншыя рысы ўсё адно будуць прысутнічаць. Там мякка змягчэнне з, с, г, г і таму падобнае, і таму далей. Таму у межах нормы вось некаторыя моманты могуць адрознівацца. Гэта нармальна. То бок дыялекты на то і дыялекты. Так, ну давайте пойдзем далей. Пішыце, ласка, свае пытанні, калі у вас ёсць. Дарэчы, вось пішуць у чаце, што на Магілёўшчыне кажуць чыгунка, а не чыгунка. Так можа быць. Ну добра, давайте пойдзем далей. Русіфікацыя. Сёння, паўтору для тых, толькі зайшоў на трансляцыю, таксама важная ремарка. Людзі блытаюць фармаванне літаратурнай мовы з кадыфікацыяй мовы. То бок, гэта два розных працэса. Напрыклад, я ў выпуску паказваў вам урывак, давайте яго пакажу яшчэ раз, дзе ён. Што Дунін Вінцэнт Марцінкевіч, ён у 1846 годзе выпусціў камічную оперу «Селянка», «Ідылія», інакш кажучы. І
Вось гэты момант можна лічыць 50-е гады 19 стагоддзя адлікам фармавання літаратурнай беларускай мовы. То бок гэта вось пачаўся этап, тому што, напрыклад, той же хлапец, якога я вам раней паказваў, Луна, ён заяўляе, што літаратурная беларуская мова пачала фармавацца толькі за савецкімі часамі. Ну, неяк так ён пачаў казаць, што гэта працэс пачатку 20 стагоддзя, а то і не бліжэй да сярэдзіны. Гэта неправда, тому што ёсць прыклад, што Донін Марцінкевіч выдаў оперу «Селянка». Гэта быў 1846 год. Далей памятаем, што ёсць першая беларуская газета «Мужыцкая праўда». Хто не памятае, чаму у мяне няма вось беларускай раскладкі. «Мужыцкая праўда», калі ласка, запісаная лацінкай, але ў беларускай мове. То бок, мінула ўжо тое, калі здавалася ўсім, што мужыцкая рука здасце толькі да сахі. Цяпер настаў такі час, што мы самі можам пісаць, і то пісаць такую праўду справядлівую, як Бог на небе. Гэта беларуская мова, то бок гэта 1863 год. Каліноўскі выдаваў гэтыя газеты на Гарадзеншчыне, распаўсюджваў. Потым напісаў лісты з-пад шыбеніцы, потым я бачыў, былі прыказы на таксама Каліноўскага на лацінцы да паўстанцаў. Я хацеў вам паказаць, але я згубіў. Таму, калі знайду, я, напэўна, апублікую ў сваім тэлеграм-канале. Ну і вось, зноўку, вернемся да «Селянкі». То бок, літаратурная беларуская мова пачалася фармавацца дзякуючы тую, якую сёння мы ведаем, на якой размаўляем. Дзякуючы Марцінкевічу. І вы самі можете спакойна прачытаць. Чаму я кажу, што якую мы ведаем, на якую размаўляем, вы, пэўна, думаеце адразу пра статуты, пра Біблію скрыны. Узапраўды, калі чытаць статуты, то арыгінальна трэба чытаць менавіта з беларускім маўленнем. Дарэчы кажучы, калі я вучыўся БДПУ, гэта беларускі дзяржаўны універсітэт, беларускі дзяржаўны педагагічны універсітэт. Я вучыўся на выкладчыка па гісторыі, правучыўся год і потым уцёк з Беларусі. Я ў 20 год вырашыў перапаступіць з іншага універсітэта у БДПУ. БДПУ, так, усё слушна. І там нам тлумачылі, там мы вучыліся чытаць, напрыклад, летапісы яшчэ за часоў Кіеўскай Русі, слова о палку Ігораве мы чыталі, і нават тыя летапісы належыць чытаць згодна з беларускім маўленнем альбо украінскім. То бок там мусіць захоўвацца таксама фрыкатыўны г, гук і гэтак далей. Калі мы чытаем статуты, варта чытаць згодна з беларускай мовай, то бок цвёрда ч, р і гэтак далей. То бок гэта мусіць захоўвацца. Але ў плане, як яно запісвалася, вядома, гэта больш такая там як і ўплыў быў беларускай мовы, зразумела, і ўплыў царкоўна-славянскай. Гэта такая, ведаеце, нешта такое больш унармаванае для справаводства, для дзяржаўных патрэбаў. А калі казаць пра менавіта дыялектную сакавітую беларускую мову без царкоўна-славяншчыны, унармавання такога, то гэта можна спаслацца на аль-кітабы, то бок калі татары запісвалі беларускую мову арабскай вяззю. Такі аль-кітабы датуюцца 14 стагоддзям, што таксама як бы даказвае, што беларуская мова не стваралася Ленінам у пачатку 20 стагоддзя, як тое даносіць расійская прапаганда ці савецкая прапаганда, якая там у іх ёсць. Вось давайте заодно аль-кітабы пакажу. Аль-кітабы.
Здаецца, я правільна пішу, не? Вось гэта. Уявіце сабе, што вось гэты тэкст запісаны арабскай вяззю. Гэта беларуская мова. І такія аль-кітабы датуюцца ад 14 стагоддзя і далей. То бок 14 стагоддзя, чаму яно пачынаецца з гэтага этапу? Таму што Вітаўт, вялікі князь літоўскі Вітаўт, запрасіў крымскіх татар на нашыя землі. Ён, праўда, ім раздаваў налева і направа шляхоцкія не статус, а шляхоцкія, як это правильно зваць, шляхецтва. І разам з тым землі. Але тым не менш. Татары, яны лёгка асіміляваліся з беларусамі, пачыналі таксама гаманіць па-беларуску, але пісалі вяззю арабскай і запісвалі свае святыя пісанні, звязаныя з мусульманскай вераю, арабскай вяззю, але па-беларуску. Вельмі унікальны момант. Дарэчы, у Менску да самага 20 стагоддзя татарскія агароды знаходзіліся там, дзе сёння Неміга. Там жылі татары. Вось, на жаль, гэта не захавалася. Было б, напэўна, цікава, калі б Менск захаваўся такі унікальны, які ён быў раней. У нас у Менску былі татарскія агароды, габрэйскі квартал, нямецкі квартал, і людзі гаманілі па-нямецку, на ідышы, па-польску, па-беларуску, пэўна, таксама па-расійску. То бок, моў было вельмі шмат. Яны былі, ведаеце, Менск быў мульцікультурным, і все адзін аднаго разумелі. Таму што звыкліся. Так. Пані Ірына ў чаце піша, што я чытала статут вельмі ясна і зразумела. Гэта праўда. Любы беларус, які адкрые статуты, ён будзе разумець натуральна. Давайте нават зараз адкрыем. Можа, тут будзе. Так, тут, напэўна, кепская якасць. А нам бы адсканаваны узяць. Так, гэта адаптаваны, я так разумею. Вось, напрыклад, прыклад статута. Права пісаныя даны панству великаму княству літоўскаму, рускаму, жамойскаму і іных чэраз найяснейшага пана Жагімонта, з Божай міласці караля польскага, великага князя літоўскага, рускага, прускага, жамойскага, мазавецкага і іных. Дарэчы, я нездарма чытаю літоўскага праз унескладовы, тому што, напрыклад, хачу таксама зазначыць украінцам, я стыкнуўся з такой сітуацыяй, што украінцы самі, дарэчы, не заўжды ведаюць, што, аказваецца, у іх таксама ёсць гук «в», нескладовы, але не такі выразны, як у нас, але ёсць. Таму што, допустим, якія ёсць словы украінскую? Здаецца, ёсць слова «вовк»? Ёсць. І многія ўкраінцы хібна чытаюць як «вовк». А гэта няслушна, гэта неправільна. Трэба чытаць «вовк», «воўк». Таксама, як мы чытаем «воўк». Я не прачытаю, як уласціва украінскай мове, я буду больш уласціва беларускай казаць выразна, але ў іх таксама ёсць гэта «воўк». І калі адкрыць літаратурнае украінскае вымаўленне, там гэта будзе зазначана. Там ёсць такі момант. І таксама тут мусіць чытацца князя літоўскага, таксама з захаваннем фрыкатыўнага «г» літоўскага і акання літоўскага, таму што все гэтыя «о» скуль узяліся. Таму што была спроба ўнармаваць, была вось гэта, як яго, уплыў
царкоўна-славянскай мовы, і адпаведна атрымалася вось такая дзяржаўная мова з О, але мусіць чытацца аканне, захоўваецца міласці караля польскага великага князя літоўскага. Ну і далей. Мы, Жегемонт з ласкі Божыі, кароль польскі і великі князь літоўскі, рускі, прускі, жамойцкі, мазавецкі і іных, маючы, таксама чы захоўваецца цвёрда, не маючы, а маючы, сабе дастатачнае размышленне умыслаў добрых і з ласкі нашае гаспадарскае хочачы, абдараваты правы хрысціянскімі, усім прылатам, княжатам, панам гарагоўным, вельможам, рыцарам павышаным, шляхце і ўсяму паспольству і іх поданых тубыльцам зім великага княства нашага літоўскага. Ну і гэтак далей. Я зараз, пэўна, з цяжкасцю чытаю, тому што услых, тому што не прызвычаюся, я даўно не чытаў. Я чытаў яшчэ за часамі універсітэта у 20-м годзе, калі мне было 20. Даўно не чытаў, таму, ну, але гэта правільна, захоўваюць беларускае маўленне. І, дарэчы, заўважце, таксама то, што я заўважыў калісьці, дзе гэта было. Секундачку. Может быть, я не ідэальна чытаю, это правда, но трэба прызвычаіцца. Так, толькі што ж бачыў. Абдараваты. Это, ведаеце, як сёння ва ўкраінскай мове. Абдараваты. Ну, вось таксама ёсць уласцівы момант. Але і на палесе так кажуць. Я сёння агучыў, што ёсць слова телепацца, а на берасцішчыне кажуць телепатыся. Ну, вось, абдараваты. Спадар Ахрам піша, што я чуў, што татары ў сваіх алькітабах значна больш дакладна перадавалі фанетыку тагачаснай беларускай мовы, чым гэта было ў кірылічным пісьме. Так, пэўна так. Калі навучыцца чытаць на арабскай вяззю, то можна зразумець, пабачыць, што напраўду там больш такая сакавітая, ну, дыялектная беларуская мова. А тут яна такая дзяржаўная, і яно зразумела. Ну, гэта такая, ведаеце, была ремарка. Алькітабы. Давайте вернемся да фармавання літаратурнай беларускай мовы. Вось яна пачала фармавацца, калі памятаеце, у 1846 годзе, то бок у 50-х годах 19-го стагоддзя. Але Рада БНР, менавіта Рада БНР, выдала статуты, выдала закон, што адзінадзяржаўнай беларускай мовы на нашай тэрыторыі... Што сказаў? Адзінадзяржаўнай беларускай мовы? Я ўжо загаварваюся, тому што вечарам все, галава не працуе. Што адзінай дзяржаўнай мовай на тых межах, якія ахоплівае БНР, адзіная мова — гэта беларуская. Гэта важны момант адліку. Беларуская мова з 1918 года становіцца адзінай дзяржаўнай мовай у Беларусі, у Беларускай Народнай Рэспублікі. Адпаведна, так як літаратурная беларуская мова, яна фармавалася, на ёй выдаваліся кнігі. Мы, дзякуючы Богушевічу, ведаем знакамітыя радкі. Дык не пакідайце ж мовы сваёй беларускай, каб не ўмёрлі. Але зноўку кожны пісаў як умеў, як чуў у сваёй мясцовасці, як яны разумелі, таму што нават, бачыце, паводле мужыцкай праўды Каліноўскага, усё адно, ну, шмат з пункту гледжання сённяшняй беларускай мовы літаратурнай памылак. То бок, напраўду, няправільна казаць, што памылак шмат у арыгінале, таму што, ну, тады яшчэ не было стандарту. Пісалі як маглі. Але, ну, так, калі утрыраваць, то з пункту гледжання сённяшняй беларускай мовы шмат памылак. То бок, мінуло оканне, дарэчы, як у статутах оканне, здавалося
усім. Ну і таксама, ну, калі ісці далей, только да сахі. Ну, сахі все правильно. Цяпер, то бок не цяпер, а цяпер. Ну і так далей. Тут можна прайсціся па ўсяму. Вось. І таму патрэбна была кадыфікацыя беларускай мовы. Былі розныя праекты, ну, як і з нацыянальным беларускім сцягам, тому што вы ведаеце, што акром чырвона-белага сцяга былі іншыя праекты, гэта былі і з чорнымі палосачкамі, і сінім колерам, то бок бела-чырвона-сіні, бела-чырвона-сіні. Ну, там прапорцыя была не такая, як у расійскім сцягу, а там інакш было, нават калі прыгадаць праекты БЧБ сцяга. Так. Вось пра што я кажу. Гэта спадар Дубікаўскі, ён стварыў свой праект з такой сіняй палосачкай. І уяўляеце, калі б вось такі сцяг быў сёння беларускім, нацыянальным, дзяржаўным, было б дзіўна. Уласна, мне непрывычна на гэта глядзець. Ну, такі праект быў. І вялікае шчасце, што менавіта наш цудоўны беларускі сцяг, вось ён такі, які ён ёсць. Гэта крута, гэта класна, і, дарэчы, адпавядае геральдыцы. Ёсць правіла геральдыцы, што калеры сцяга мусіць адпавядаць, перадаваць у нейкім сэнсе калеры герба. А герб агоня якога сцяга, які сцягі... якога сцяга, божа. Я ўжо загаварыўся, перапрашаю. Герб агоня, якія мае калеры? Чырвона-белыя ў асноўным. Ну, ёсць залацісты, але мы бярэм за аснову чырвоны і белы. То бок наш нацыянальны сцяг і дзяржаўны сцяг, законны сцяг, я гэта падкрэсліваю, тому што чырвона-белы сцяг, ён закона дзяржаўнай Рэспублікі Беларусі. Чырвона-зялёны незаконна прыняты. Гэта было антыканстытуцыйна, антизаконна. Наш сцяг, ён з'яўляецца дзяржаўным, законным дзяржаўным сцягам. Як бы то не было, скажем так, з тым, што Лукашенко яго заменіў. Ну, адпаведна, наш сцяг, можна ім поўнасцю ганарыцца, пачынаючы з таго, што ён эстэтычны, сканчваючы, што ён адпавядае нашаму характару беларускаму, і сканчваючы тым, што ён адпавядае нават усім геральдычным правілам. Наш беларускі сцяг. І, дарэчы кажучы, на мою думку, правільна называць яго не БЧБ, а беларускі сцяг, тому што, як казаў Васіль Быкаў, наш адзіны сцяг выпакутаваны, скажем, давайте, каб не блытацца, я нават Васіль Быкаў загуглю, класная цытата пра беларускі сцяг. Так, тут яно ёсць ці няма? Так, тут няма. Так, ну я не могу знайсці. Ну, тая цытата, яна абапіралася на то, што Васіль Быкаў казаў, што у нас адзіны сапраўдны сцяг, і іншых у нас быць не можа, гэта чырвона-белы. І вось ён казаў, што нацыянальная сімволіка – гэта атрыбут нацыі. Але яе ў нас скралі, нахабна абрабавалі нацыю, што страшней за эканамічны рабунак і аналагічна нацыянальнаму генацыду. Ужо адно тое, што, не кажучы пра рабунак свабоды, робіць рабаўнікоў злачынцамі перад нацыяй. Нават калі яны спрабуюць падмяніць, падкласці замест святыні фальшыўку, патрабаваць да яе павагі як да святыні, гэта ўжо падвоенае злачынства. Гэта словы Васіля Быкава.
У чаце падказваюць, што на самай рэчы у геральдыцы гэта не белы, а срэбны, гэта праўда. Там калеры інакш называюцца, то бок дзе яно? Нават давайте нават сам шчыт яны маюць розныя назвы. Французскі, гішпанскі, там розныя назвы, то бок шчыт таксама мае сваю назву. То бок у геральдыцы кожны шчыт, яны самыя розныя, яны маюць сваю назву, і калеры таксама маюць непрывычны нам нашаму вуху таксама назвы. Напрыклад, як зазначылі ў чаце, гэта праўда, белы колер у геральдыцы называецца срэбны. І там толькі пэўная колькасць, здаецца, калераў. Ну, давайте да гэтага потым вернемся. Я, можа быць, прысвечу якую-нибудь наступную трансляцыю спецыяльна пад геральдыку, і мы з вами вось удосталь паразмаўляем пра геральдыку, паглядзім на пагоні і на іншае, паразмаўляем пра гэта. Так, ну і таксама ў чаце зазначае, што шляхціш на пагоні колер шчыта заўсёды быў або белы, або сіні. Таму чырвона-белы такі ж правільны, як і белы-чырвона-сіні. Ну, таксама праўда, што сіні колер ён прысутнічаў, калі вы бачыце адсюль, вось ён на гербе Великага князства Літоўскага, такі колер быў, гэта праўда, але давайте я загуглю, давайте пастаўлю кропку. Герб Ягайлы. Што герб Ягайлы быў узяты за аснову нашага нацыянальнага герба, ну, дзяржаўнага герба. Гэта герб узяты з магільнай пліты Ягайлы. Дарэчы, ён знаходзіцца ў Кракаве, у кракаўскім замку, у вавельскім, і там можна яго сёння пабачыць. Я бачыў на ўласныя вочы. І он вось так выглядае, то бок такі же крыж, все такое же. Ось, і у прынцыпе такі ж шчыт. Я не памятаю, як называецца такі шчыт, але ён такі же, рыхтык такі ж. Ладно, давайте вернемся да пытання беларускай мовы. Да геральдыцы мы потым вернемся, паразмаўляем. Я ўжо вам сказаў, што расказаў, падзяліўся. Мы з вами, дарэчы, ёсць такое файнае слово беларускае дудукацца. Мы з вами падудукаліся і спыніліся на тым, што Рада БНР замовіла праект кадыфікацыі беларускай мовы, і Браніслаў Тарашкевіч такую норму кадыфікацыю распрацаваў і прадставіў. Яна была такой паспяховай, яна, дарэчы, потым таксама удакладнялася, рэфармавалася з часам, але яна была такая паспяховая, што гэта цікавы момант. Я вельмі чакаў гэтага выпуска, які я зрабіў, каб самому знайсці гэтыя здымкі, малюнкі, відарысы, што самае цікава, што нават у савецкім частцы Беларусі, савецкай Беларусі, вельмі ўстойліва Тарашкевіца засела. Вось, напрыклад, 1930 год, гэтага не было ў выпуску, напісана дыплём. То бок такая была норма, што, калі я не памыляюся, мы сёння дойдзем да гэтага. Гэта такая асаблівасць перадачы замежных словаў, гука, вось як дыплём, каляса, лямпа. І, дарэчы, слова лямпа парадаксальна. Лямпа ж захавалася літаратурнай, то бок мы кажам лямпа, а не лампа. Але ўсё ж такі кажам дыплом, клас, а не кляса, а не дыплём. Это парадаксальна. Ну, вось гэта водгукі той рэформы, той рэпрэсіі беларускай мовы. І вось цікавы момант, што Тарашкевіца яна рэфармоўвалася, і у выпуску я зазначыў, што сама рэпрэсія беларускай мовы, яна адбылася ў 1933 годзе. Але размаўляць пра гэты год не можна без кантэксту, што адбывалася раней. Пра 26-й год, 30-й. У 26-м годзе, вось я пра гэта не сказаў у выпуску, я нават зараз шкадую, тому што гэта важны нюанс.
Чаму увогуле 26 годзе была рэформа беларускай мовы, тому што там я расказваў выпуску, што унікальны момант, што савецкая ўлада яна запрасіла нават беларускіх імігрантаў, беларускіх мовазнаўцаў, якія знаходзіліся за мяжой, і многія прыехалі у Менск, каб прыняць удзел у рэформе беларускай мове. І там насамрэч было вельмі плённа. Вельмі плённая была, скажем так, абмеркаванне, было шмат узнята пытанняў. Вось спадар Александр піша ў чаце, што ў 26 годзе не было рэформы белправапісу. Ну як гэта не было? Быў. 1926 годзе была склікана, як это правильно называць, ну не паседжанне, у мяне же пад вечар галава не працуе. Рэформа 1926 года. Вось. Акадэмічная канферэнцыя па рэформе беларускай мовы. Вось гэта акадэмічная канферэнцыя па рэформе беларускай мовы і азбукі. Вось. Ну як гэта не было? 26 год напісана, вось каласка. Пішаш, спадар Александр, што на канферэнцыю 26 года Польшчы шмат каму з беларускіх эмігрантаў банальна не выдала візы. Спадар Александр, заўзята спрачайся са мной. От ты цікавы чалавек. Ну добра, я толькі за. Была канферэнцыя і была праца правапіснай камісіі. Но ты прям прыдзіраешся прям да дакладнення, што гэта не была рэформа, тому што пэўна ты маеш на ўвазе, што рэформа гэта азначае, што калі яе зацвердзілі, вось ёсць праект рэформы і сам факт, што правапіс рэфармаваны. Але я маю на ўвазе, што рэформа, ну вось, акадэмічная канферэнцыя па рэформе, то бок я маю гэта на ўвазе, што рэформа, ну давайте каб зусім разабрацца, што такое рэформа, давайте ўжо так заглубімся. Рэформа. Гэта. Так. Может быть, моўная рэформа? Так, я не могу знайсці само значэнне моўная рэформа. Может быть, тут будзе? Ладно. Можа, украінскую моўна? Рэформа С. Як цікава, моўная рэформа перахід абеткі з кирилицы на латиніцу. Нечакана. Так, украінскую таксама не могу знайсці азначэнне моўнай рэформы. Александр піша, што заўважа, што рэформы дакладна не было, бо Некрашевіч ажно па 30-е казаў, што у школе вучаць аднаму правапісу, а вучоныя людзі потым вучаць пісаць па-іншаму. Я з вами згодны, Александр. Я цалкам згодны. Тут, пэўна, у нас разыходзіцца меркаванне, што такое рэформа. І, дарэчы, я зноўку на вечаровую дурную галаву зразумеў, што я звяртаўся на ты, хаця мы нават не знаёмы. Перапрашаю. На вы. Александр,
Пэўна, нас просто мы з вами тут не паразумеліся. Таму што вы маеце на ўвазе, што рэформа гэта сам факт, што калі, допустим, граматыку рэфармавалі, допустим, умоўна кажучы, прыбралі мяккія знакі, і гэта ёсць рэформа. Калі гэта зацвердзілі, то бок была канферэнцыя, на гэтай канферэнцыі прынялі пастанаўленне, што мы скасовуем, напрыклад, мяккія знакі, і потым далей у школах так і вучаць. Я ж маю на ўвазе, што калі я кажу рэформа беларускай мовы, то бок я маю на ўвазе не сам факт, а працэс, што яны займаліся гэтай рэформай, то бок распрацоўвалі. Але як факт, што гэтую рэформу яны не зацвердзілі, то бок яно пашло ў стол, пра што я казаў у выпуску. Вось. Але калі вам рэжа вуха, што кажу, я называю гэта рэформай, што гэта неслушна. Добра, давайте тады спынімся на тым, што гэта была канферэнцыя па рэформе. Пэўна, тут вы маеце рацыю, Александр, так болей слушна. Гэта была канферэнцыя па рэформе беларускай мовы, не беларускай мовы, а правапісу і азбукі. Так яно называлася. Вось. Сама праграма працы, то бок 26-го годзе, тады склікалі шмат як з савецкага боку беларускіх дзеячаў, так і за межах. Александр слушна заўважыў, што многія не змаглі прыехаць, таму што ім не зрабілі дакументы, але хтосьці і змог прыехаць. Напрыклад, потым пасля канферэнцыі Вацлаў Ластовскі настолькі ўразіўся, што пераехаў у Менск жыць. Таму што падчас канферэнцыі, напрыклад, вывесілі нацыянальны беларускі сцяг бел-чырвона-белы, савецкі сцяг чырвоны на канферэнцыю не прынеслі, не вывесілі. І гэтаксама тады ж паралельна з канферэнцыяй у мясцовым тэатры была пастаўлена купалінка у тую, якую мы з вамі ведаем, той самы матыў купалінкі. У апрацоўцы кампазітара Тараўскага. І на самой канферэнцыі мы бачым шмат выбітных беларусаў: Степан Некрашевіч, Бузук, Езэп Лёсік, Расторгуеў. Гэта все, мовазнаўцы. Гарэцкі, Цветкоў. Калі вы загугліце любое гэта імя, прозвішча, вы прачытаеце, што гэта выбітныя мовазнаўцы, людзі, якія цямілі ў беларускай мове, яны шмат ведалі, і яны, пэўна, маглі шмат чаго прапанаваць цікавага. Адным з такіх, што унікальна было, гэта, можа, тут? Вось, урывак. Спадар Бузук, напрыклад, зачытвае пастанову графічнай падкамісіі. Вось, пратакол падкамісіі па рэформе азбукі ад 26-го года. Вось, хто прысутнічаў: Фасмер, Расторгуеў, Блэсе, Каламбек, Грачынскі і іншыя. Абмаўлялася пытанне аб напісанні гукаў «дз» і «дж» у напісанні, як, дарэчы, у сербскай мове. Вельмі цікава. Вы уяўляеце, калі б такія літары, яны дзейна былі зацверджаны, калі б канферэнцыя 26-го года, іх вынікі, то, што яны абмяркоўвалі, дзейна былі зацверджаны. Было б незвычайна, тому што, здаецца, вось гэты праект ён прайшоў. Ухвалілі прыняць наступнае напісанне. Калі ласка, паніжэй па даных матывах. Літары «дз» і «дж» з'яўляюцца вельмі лёгкімі для ўсваення, простыя па сваёй канструкцыі, розніца ад усіх і іншых літар беларускага альфабету і вельмі прыгодны для скорага пісьма. Маленькія літары вельмі падобны да вялікіх, дзеля чаго зусім палягчаецца іх усваенне. У друкарнях вельмі лёгка атрымаць літары «дз» і «дж» шляхам нязначнага відазмену літар. Это што за літары? Не ведаю. Такіх літар перавернутага. На фанетычную блізасць «дз» і «дж» ёсць яснае паказанне ў першай частцы гэтых знакаў, зусім аднолькавай.
Выбуховы элемент абодвух гукаў азначаны аднолькава. У абодвух выпадках для кожнага афрыкатыўнага гуку уводзіцца адна літара. Ось гэта цікавы момант. Так, спадар Александр піша. Спынімся на тым, канферэнцыя па удакладненні правапісу. Я з вами цалкам згодны. Александру, давайте на гэтым спынімся, што гэта была канферэнцыя па удакладненню правапісу. Можна і так сказаць, добра. Дарэчы, у апошняй аўтарскай рэдакцыі граматыкі Тарашкевіч раіў пісаць суддзя, а не суддзя. Будь дзіўна пазначаць адзін гук, хай і падоўжаны, 5 літарамі. Так, Александр мае рацыю. Тарашкевіч потым таксама рабіў свае ўдакладненні, які мы сёння таксама ведаем. Ну, вось адзін з такіх момантаў, так, Александр напісаў, што згодна з першай рэдакцыі Тарашкевіцы трэба было пісаць суддзя падоўжана дзі, а ён прапаноўваў такім чынам, каб было скарочана. Я таксама такое нешта памятаю. Было, гэта праўда. Так, яшчэ ў чаце пішуць, што пэўна то было пра рэформу крымска-татарскай мовы, якую павярнулі на латыніцу. Гэта я раней зачытваў, спрабаваў знайсці азначэнне моўнай рэформы, гугліў на украінскай мове, і там было, што гэта пераход з кірыліцы на лацініцу. Вось чалавек патлумачыў. Дзякуй, што патлумачылі. Вітаю тых, хто, дарэчы, калі вы толькі што далучыліся да трансляцыі, калі ласка, ціскайце падабайку, пашыраце гэтую трансляцыю, я вам буду за гэта вельмі удзячны. А мы ідзем далей. Шмат чаго, дарэчы, на гэтай канферэнцыі было прапанавана. І вось цікава, што Тарашкевіца, я забыў паказаць, вось цікавы момант. Яна ў засавецкія часы вельмі распаўсюджаная была. Калі ласка, змены беларускага правапісу ў савецкай Беларусі. Зборнік дакументаў. І 4 мовы. Беларуская, ідыш, расійская і польская. Дарэчы, у тыя часы слушна было казаць расійская мова, не руская, таму што гэта ёсць раздзяленне, таму што руская мова, мы так называем мову статутаў, таму што статуты напісаныя рускай мовай. А мова ўсходняга суседа гэта расійская ці расійская. Як вам больш зручна ці падабаецца? Вось яшчэ адзін прыклад. Ну, гэта было ў выпуску. Чаго не было? Вось. Універсітэт. Таксама на 4 мовах. Савецкая газета «Жыццё беларуса». Змаганне за родную школу. Тут шмат цікавых момантаў. Пасля летняга адпачынку. Хто перадаплаты не надаслаў, просім парупіцца. У прынцыпе, все напісана было натуральна. Вот. Стацця сканчваецца гэткім клічам. Ну, класна. То бок, раней, можа быць, людзі, які больш лепей разбіраюцца у беларускай мове, чым я, можа быць, мяне паправіць. Ну, па-моему, вось нават тады за тыя часы, вось, газета, напісаная Тарашкевіцай, ну, гучала натуральна. Хаця, ну, былі свае пытанні. І былі свае пытанні, гэта оканне, напрыклад, але ну, выглядае ўсё так, ніштавата. Давайте што-нибудь яшчэ адкрыю. Вось, дарэчы, не было патлумачыць у выпуску, які я выпусціў тыдзень таму. Я даў вось гэтую устаўку, і тут напісана 8-тыднёвая праграма вышкалення рэкрута пехоты. Таксама цікавы момант.
прашу звярнуць увагу, 1921 год, Лодзь, Польшча. То бок у заходняй частцы Беларусі, якая была тымчасова акупаваная Польшчаю, там таксама Трашкевіца была распаўсюджана, і таксама распрацоўвалася свая тэрміналогія, вышкалення, вельмі цікавае слово, дарэчы, вышкалення, з пагоняй такой прыгожай, і крылацкае выдавецтва беларускай вайсковай камісіі. Класна. То бок все было, все распрацоўвалася, і з часам, думаю, тая Трашкевіца, якая была, яна бы дапрацоўвалася, і нічога б страшнага не здарылася. Мы б не памерлі. То бок нам тая рэформа 33 года была зусім не патрэбная, і тое, гэта была рэпрэсіўная рэформа. Далей, якую дату я зазначыў, перад рэформай рэпрэсіўнай 33 года была канферэнцыя, не канферэнцыя, у 30 годзе, хутчэй, можна сказаць, была напрацоўкі, то бок, так як тая канферэнцыя па рэформе беларускай правапісу і азбукі 26 года была, скажам, вынікі скасаваныя, не прынятыя, то у далейшым некаторыя чальцы гэтай канферэнцыі вырашылі працягнуць сваю працу, каб пэўны плён, вынікі захаваць. Можна, там не шмат было вынікаў, можам нават зараз паглядзець з вамі. Напрыклад, быў скасаваны пераход «е» у «я» пры пісанні асобных «не» і «без». То бок, напрыклад, мы з вамі, калі будзем пісаць у Трашкевіцы, будзем пісаць «не ведаю», без назвы. Вось яны прынялі, каб пісалі «не» і «без». Скасоўваўся мяккі знак. То бок, паміж зычных «з» і «с», «ді» і «т». То бок, там не шмат было такіх момантаў, тое, што мы і сёння ўжо ведаем. Это было ў 30 годзе. Але канкрэтна вось гэтыя напрацоўкі, яны спярша таксама пашлі ў стол, не былі прынятыя, але ў 33 годзе да іх вярнуліся. То бок я, калі ў выпуску казаў, што яны пашлі ў стол, яны пашлі ў стол, калі іх планавалі выдаць, прыняць. Ім не далі гэта зрабіць. То бок палічылі бальшавікі, што зноў нейкая нацдэмаўшчына, зноў нейкая, скажем так, нешта там нацдэмы спрабуюць зрабіць, і не далі. Але у 33 годзе, гэтай напрацоўкі яны скарысталі. Тому што яны яшчэ маглі скарыстаць? Таму што я, як у выпуску сказаў, тая правапісная камісія, якая была зацверджана, ніхто з іх, з тых людзей, не з'яўляўся мовазнаўцам. І, дарэчы, яны падпалі таксама пад рэпрэсіі. Пад рэпрэсіі трапілі як удзельнікі канферэнцыі 26 года, тыя, хто займаўся напрацоўкамі рэформы 30 года, таксама падпалі пад рэпрэсіі. І тыя, хто учыніў рэпрэсію з беларускай граматыкі ў 33 годзе, таксама падпалі пад рэпрэсіі. Хто быў расстраляны, хто быў сасланы, іх напаткаў вельмі сумны лёс. Так, гаспадар Александр піша, што скасаванне «ня» і «бяз» было прапанавана яшчэ на акадэмічнай канферэнцыі 26-га, калі не блытаю. Так, гэта прапаноўвалася, але не было зацверджана ў выніках. То бок там былі вынікі, яны падагульняліся, і гэта не было зацверджана. Як, напрыклад, вось гэты цікавы момант, як я вам паказваў толькі што з сербскімі літарамі. То бок сербскія літары, яны былі зацверджаны, што цікава, а вось гэты момант не быў. Хаця гэта ўжо і не мае значэння, таму што ўсё гэта цалкам пашло ў стол, усё адно. Там жа ёсць тая кніга «Адкуль вось гэты ўрывак», там поўнасцю вось гэтай канферэнцыі распісана, все вынікі, все, што абмяркоўвалася, гэта можна пачытаць. І я сёння зраблю спасылку, дзе вы можете гэта ўзяць, пачытаць. Калі у вас будзе жаданне, час. Давайте пойдем далей. Мы падыходзім да 33 года.
У 30-м годам да ўлады прыходзіць Сталін, і умоўная так званая беларусізацыя згортваецца. Дарэчы кажучы, сучасная лукашэнаўская прапаганда, яна вельмі любіць спасылацца, што ну вось вам, нацыяналістам, не падабаецца Савецкі Саюз, а там была беларусізацыя, Савецкая Беларусь там панавала беларуская мова. Ну, беларусізацыя гэта насамрэчы нешта ўяўнае. Што такое беларусізацыя? Па-першае, яшчэ да ўтварэння Савецкай Беларускай Рэспублікі Беларуская Народная Рэспубліка афіцыйна зацвердзіла беларускую мову як адзіную дзяржаўную. Яна гэта зрабіла, не савецкая ўлада. Гэта зрабіла Беларуская Народная Рэспубліка. Дакладней, Рада Беларускай Народнай Рэспублікі. І як можна беларусізаваць, я вам паказваў сёння статыстыку, насельніцтва, якое ў 80% выбірала беларускую мову ў перапісах як родную. Як можна іх беларусізаваць? Яны ўжо, гэтыя людзі, размаўлялі ў беларускай мове. Што? Гэта, ведаеце, гэта прапаганда, таму што як можна беларусізаваць людзей, якія ўжо размаўляюць па-беларуску? То бок, савецкая ўлада, яна любіла вось такія, ведаеце, хітрыкі скарыстоўваць, як, напрыклад, яна ж не называла захоп, нават не захоп, а вайсковыя дзеянні супроць Чэхаславаччыны. Яна неяк хітра назвала, што там дапамога брацкаму народу, то бок яна заўсёды любіла так завуаліраваць хітра, як сёння любіць рабіць Расія. То бок яны не назвалі вайну вайной, а яны назвалі спецыяльныя вайсковыя аперацыі. То бок, гэта такая савецкі прыём яшчэ. І тут тое ж самае, то бок беларусізацыя, хаця па факце, што такое беларусізацыя? Яны фактычна, гэта смешна гучыць, яны дазволілі беларусам ужываць беларускую мову. Вось гэта яны называюць беларусізацыяй. Каб потым, к 30-м годам, усіх запомніць, самых выбітных дзеячаў, і знішчыць выдатна. Вось гэта вся беларусізацыя. Таму беларусізацыя — гэта вельмі сумнеўнае слова, сумнеўны панятак, які не адпавядае рэчаіснасці. Ён хлуслівы, я б так сказаў. І вось рэформа 33 года — гэта фактычна рэпрэсіўная рэформа. Я тут газету не ўзяў. Здаецца, мусіла быць газета ва ўстаўках. Ей няма. Давайте сюды пяройдзем і паспрабую знайсці. Была газета. Дзе яна? «Звезда». Вось, у газеце «Звезда» было выдадзены артыкул аб зменах і спрашчэнні беларускага правапісу. Пастанова Савету народных камісараў. Таксама, гэта ніяк шырока у грамадкасці не абмяркоўвалася, то бок гэта зрабілі цішком, як я і зазначыў у выпуску. Вось газета за 28 жніўня 33 года, хаця яна яшчэ напісаная згодна з Трашкевіцай. Сёння ў нумары і гэтак далей. Вельмі класна напісалі. У Вільні было навуковае таварыства, якое напісала пратэст. У выпуску я толькі зазначыў назву, але насамрэч увесь пратэст вельмі цікавы. Яго вельмі варта прачытаць, таму што все, што, тая рэформа, тая рэпрэсія, якая адбылася з беларускай мовай, з беларускай граматыкай, яно апісваецца ў гэтым пратэсце. Яны вельмі, так класна апісалі. Давайте паглядзім. Яны напісалі, што Савет народных камісараў БСР апублікаваў у менскім афіцыозе «Звезде» дэкрэт аб зменах і спрашчэннях правапісу. Гэта мы з вамі пабачылі, я толькі што паказаў гэту газету. Вось яна. Вось, яны апублікавалі. Вось рэакцыя беларускага навуковага таварыства. Дэкрэт гэты змяшчае 28 пунктаў, якія рэфармуюць беларускі правапіс і падае гэткія матывы
рэформы. Беларускі нацыянал-дэмакратызм, выходзячы з сваіх буржуазных контррэвалюцыйных мэт, это, ведаеце, гэта трэба здагадацца назваць дзеячаў, які займаліся мовазнаўцаў рэформай, нацыянал-дэмакратамі, які выходзілі са сваіх буржуазных контррэвалюцыйных мэт. Гэта ж такая бздура. Далей чытаем. Праводзіў падрыўную шкодніцкую работу як на гаспадарчым, так і на культурным фронце, у тым ліку і ў галіне мовы, тэрміналогіі і правапісу. Нацыянал-дэмакратызм імкнуўся ўсімі мерамі і спосабамі адарваць беларускую літаратурную мову ад мовы шырокіх беларускіх працоўных мас, стварыў штучны бар'ер паміж беларускай і, дарэчы, важны момант, рускай мовамі і асмешваў беларускую мову рознымі сярэдневековымі архаізмамі і буржуазнымі вульгарызмамі. Існуючы беларускі правапіс значна засмечаны указанымі нацдэмаўскімі плынямі і таму падлягае зменам. Это проста маразм. Але самае галоўнае, самае галоўнае, беларускай і рускай мовай. То бок яны не хавалі гэта. Яны не хавалі гэтага, што бар'ер паміж беларускай і рускай мовай. То бок фактычна рэформа рабілася, каб зблізіць беларускую мову з расійскай. Это важны момант. Ну, далей яны апісваюць. Так. І нас цікавіць далей. Нягледзячы на гэткае тлумачэнне дэкрэту, рэформа, праведзеная Саветам БСР, ідзе зусім у іншым кірунку. Разумеючы інтэрнацыяналізм як падпарадкаванне беларускага правапісу і мовы нормам расійскага правапісу і граматыкі. Зусім не згодным ані з духам беларускай мовы, ані з фанетычнымі прынцыпамі, існаваўшага дагэтуль на ўсіх абшарах Беларусі беларускага правапісу. Так, другі пункт гаворыць, што не і без, калі яны стаяць асобна, заўсёды трэба пісаць праз «е». Як быццам адзін толькі факт напісання «не і без» разам ці асобна змяняе вымову. Але ў сапраўднасці так не ёсць. Напрыклад, паводле рэформы было «без дому», але «бяздомны». У першым выпадку беларусы вымовіць таксама, як і ў другім. Гэта значыць «я», а не «е», як загадвае дэкрэт. Пункт 4. Выкінуць мяккі знак з напісання паміж мяккімі зычнымі, напрыклад, замест «снег», «дзверы» па стараму правапісу. Трэба пісаць «снег», «дзверы». Дарэчы, я наўмысна зараз чытаю «снег», «дзверы», таму што тое, што прыбралі мяккія знакі, мы можам зараз, дарэчы, доўга спрачацца. Я думаю, тут у чаце людзі рознага меркавання, хтосьці за тое, каб мяккія знакі пісаліся, тыя, хто за тое, каб яны не пісаліся. Я зараз выкажу проста сваю думку, што праз тое, што мяккія знакі скасавалі, прыбралі, многія, можна пачуць і публічна, і не публічна, што дзіна беларусы некаторыя, нават многія чытаюць цвёрда, не мякка, «снег», а не «снег». Яно нават, я памятаю, нехта пісаў, што яно нават хутчэй нагадвае гук «ш», такое «ш», свісцячы, «снег». Дзверы. Хаця ёсць людзі, які б сказалі «дзверы». Вы, напэўна, не буду узгадваць. Тут я хацеў узгадаць аднаго расійца, які спрабаваў па-беларуску размаўляць, і у яго так, дарэчы, гэта яскрава чуваць, не буду узгадваць. Але таксама цікавы момант, калі даць расейцам, якія беларускую мову ніколі не чулі, не бачылі, прачытаць. У іх будзе вось так гучаць «дзверы». Хаця трэба «дзверы» чытаць. Таму такая праблематыка ёсць, яна існуе. Нават у школах выкладчыкі, яны таксама чытаюць цвёрда, яны не чытаюць мякка «снег» ці якое яшчэ можна слова прыгадаць. Хай будзе «снег». Яны чытаюць «снег», а трэба «снег». Давайте ідзем далей. Мяккі знак захаваць
перад мяккім зычным толькі ў такіх словах, у якіх ён у назоўным склоне пішацца перад цвёрдым зычным. Напрыклад, пісьмо на пісьме. І гэта стаіць у яўнай супярэчнасці з беларускай фанетыкай. Бо калі ў расійскай мове пішуць снег, так, нам трэба вышэй. А чаму я? Вось так. Свет, дык яны так і вымаўляюцца. Тут я цалкам згодны, яны так і вымаўляюць. У беларускай жа мове ў падобных выпадках выразна чуваць мяккі зычны, і таму напісанні снег, свет, дзверы зусім адпавядаюць фанетычнаму прынцыпу, бо перадаюць запраўдную вымову. Пункт 5. Таксама выкінуць мяккі знак паміж падоўжанымі, зычнымі, замест насенне, галлё, калоссе і таму падобнае пісаць насенне, галлё, калоссе. Замест суддзя пісаць суддзя, падоўжанае дз перадаваць праз дз. Падоўжаныя ці падвойныя зычныя, як н, л, с і іншыя паходзяць з славянскіх, выбачайце, не ведаю, як гэта прачытаць, і іншае. Напэўна, гэта мяккае, не, л, с. І іншае, калі пасля іх стаіць галосны гук, то зычны упадабняецца да й. Можа гэта й такое? Не, л, с? Ладно. І тады ў беларускай мове атрымоўваецца падвойны мяккі зычны. Гэта чуваць выразна ў жывой беларускай народнай вымове. Выкіданне мяккага знаку з падвойных зычных зусім нязгодна з беларускай фанетыкай. У злучэннях каранога д з с, каранога д з с, як дзіўна гэта гучыць, наступных суфіксаў нязменна захаваць с. Такім чынам, замест гарадскі, грамадскі, рэформа вымагае пісаць гарадскі, грамадскі і таму падобнае. Значыць, так, як у расійскай мове. Зычны г, ж, з, х, ш у геаграфічных назовах нязліваць. Дарэчы, таксама ёсць нюанс, я заўважыў, што няслушна, нават тагачасна, альбо тут націск на і падае, я мусіць быць, калі націск на першы склад, няўжо будзе нязліваць. Мне здаецца, не зліваць. Таму вось гэта мяне здзіўляе, таму што я заўважаю, што людзі, якія вучацца пісаць тарашкевіцаю, яны заўсёдна пішуць ня, не разумеючы, як гэта працуе. Е пераходзіць у я, калі на першы склад пад націскам. І, адпаведна, не зліваць, так не гучыць, не зліваць мусіць быць. І тут пэўна памылка, калі я не памыляюся. Давайце далей. Не зліваць з суфіксальным с, прычым г, к, х у большасці выпадкаў змяняць на жш. Значыць, замест праскі, чэшскі, французскі, рыскі, каўказскі трэба пісаць праскі, чэшскі, французскі, рыскі, каўказскі. Ці інакш кажучы так, як у расійскай мове. Бо беларуская мова не ведала дагэтуль ані падобнага напісання, ані вымовы. І гэтак далей. Там пра мяккі знак, пра акання, екання і тому падобнае. Вось гэта пратэст. Не звіваць, Александр піша. Окей. То я неадукаваны. Не звіваць. Добра, я гэтага не ведаў. Давайте спраўдзім гэта слова, скарнік. Ёсць такое слово, звіваць. Ёсць. Дазвіць. Окей. Александр, дзякуй, я гэтага не ведаў. Шляхціш, у арыгінальнай тарашкевіцы е у я пераходзіць яшчэ ў другім складзе перад націскам. Не звіваць. Добра. Насамрэч, тут не зусім я разумею, што маецца на ўвазе пад арыгінальнай тарашкевіцы, таму што ў тарашкевіцы таксама былі свае рэформы. Напрыклад, у 2005 годзе Франак Вечорка з іншымі мовазнаўцамі прадставілі сваю рэформу тарашкевіцы і гледзячы, што тут маецца на ўвазе, то бок, што маецца на ўвазе пад арыгіналам. Гэта, ведаеце, можна ўвидзець карцінку, дзе Чалавек-павук стаіць, паказвае пальцам, іх там трое. Мне нагадвае гэту карцінку.
Вось, ну добра, хачу сёння давайце падзякаваць спадару Александру як самому актыўнаму чалавеку ў чаце, менавіта які ўзаемадзейнічае з тым, што я кажу, гэта вельмі крута. Насамрэч, я вельмі ўдзячны вам, Александру, таму ну гэта важна, тому што такія вось тэмы, асабліва моўныя, яны вельмі складаныя, тут вельмі складана самастойна разбрацца і складана, ну, вельмі лёгка памыліцца, таму вельмі важна, што ёсць такая рэакцыя, што са мной вось спадар Александр і спрачаецца і даводзіць, это вельмі важна. Это вельмі важна і напэўна гэта тое, што я бы хацеў бачыць на трансляцыях, каб таксама была такая рэакцыя. Это важна. Тады інфармацыя яна будзе праўдзівай. Арыгінальная Трашкевіца, правапіс з 18 года па 26, але в 18 годзе той правапіс Трашкевіча, які быў выдадзены, это не той же самы, што і 26 годзе. Ён усё адно рэфармоўваўся, то бок ён пакрысе удакладняўся. Таму гэта ну розныя, ўсё адно розныя. Таму тут гледзячы што маецца на ўвазе. І я думаю, што сам Тарашкевіч ён бы потым сам удакладняў, калі б яго не рэпрэсавалі. Дарэчы, калі да этэру далучаюцца новыя людзі, калі ласка, нагадаю, націскайце падабайку, пашырайце гэтую трансляцыю, я буду вам за гэта вельмі ўдзячны. Ну, гэта таксама, калі вам падабаецца моя праца, вось, я для вас што я раблю? Выпускі, зараз распачаў трансляцыю, раблю допісы тэматычныя ў Тэлеграм, у супольнасць, і гэта все займае вельмі шмат часу, энергіі. То бок у мяне ёсць у маім жыцці асноўная праца, а гэта мне прыходзіцца па-за працы, альбо ўставаць раненька, альбо па-за працы, гэта шмат часу, энергію забірае. Таму, калі ласка, падтрымайце мяне, я буду вам вельмі ўдзячны за вашу падтрымку. Вы можете падтрымаць проста каментарамі, падабайкамі, як вам зручней, альбо падтрымаць на патрыёне, на спонсарскай падпісцы, таму што толькі дзякуючы вам мой контент мае магчымасць выходзіць, я маю магчымасць ствараць яго, рабіць, то бок не спыняцца. Это важна, гэта насамрэч важна. Таму што толькі вось тыя сродкі, які ёсць з патрыёна, я паляпшаю якасць, набываю сабе абсталяванне, нейкія падпіскі на платформы, дзякуючы якім я магу манціраваць, ствараць карцінкі, вокладкі. Ну, напрыклад, на мінулай трансляцыі я ўзгадаў, што я аформіў сабе падпіску, напрыклад, на штучны інтэлект Леанарда. І то бок гэта стала толькі дзякуючы, ну, магчыма, толькі дзякуючы патронам і спонсарскай падпісцы. Таму вось, шчыра дзякую усім, хто мяне падтрымлівае і хто плануе таксама падпісацца. Буду за гэта вам вельмі ўдзячны. Так, секундачку, на іншым маніторы у мяне разрад. Зараз я далучу яго. Секундачку. Раз. Вось. Насамрэч, мне так самому неяк неёмка увесь час нагадваць пра Patreon, спонсарскую падпіску, ну, таму што такое, ведаеце, нібыта я выпрошваю гэта, дайце. Ну, як ёсць, таму што мне прыходзіцца гэта казаць, таму што гэта рэальна патрэбна, таму што маіх асабістых сродкаў там нешта набываць, нешта купляць не хапае, а хочацца, ну, паляпшаць якасць, хочацца выпускаць контент увесь часна, ну, сродкаў не хапае, таму патрэбна падтрымка. Добра, ну давайте ісці далей. Вось. Так, мы спыніліся на рэформе.
што 33 год я вам прачытаў пра пратэст навуковага таварыства ў Вільні наконт рэформы, а зараз я вам пакажу яшчэ больш пашыраныя прыклады, тому што не толькі рэформа, ведаеце, я сам калісьці лічыў, што вся рэпрэсія граматыкі беларускай мовы зводзілася да таго, што прыбралі мяккія знакі, там не ведаю пачалі пісаць не ведаю. І здаецца, як бы рэпрэсія не выглядае рэпрэсіі. Але гэта не так. Гэта не так, таму што давайте зараз пакажу вам. У мяне ёсць падручнікі, спецыяльна я падрыхтаваў для вас, каб мы з вами паглядзелі. Так, я не бачу. А дзе ён? Селянка. Можа тут? Вось. Так, это про савецкую літаратуру. Ну, вось ёсць класная кніга, я потым дам вам спасылку. І ў ёй вельмі ўсё падрабязна распісваецца. Напрыклад, русіцызмы ў галіне марфалогіі. Рэформа 33 года увяла ў беларускую мову некалькі чужых ёй расійскіх марфалагічных асаблівасцяў, выкінуўшы з яе адпаведныя ім беларускія асаблівасці. Гэтак для бальшыні назоўнікаў мужчынскага роду ў родным склоне адзіночнага ліку рэформа ўвяла канчатак А завода інстытута сацыялізма. Хаця беларускай мове ўласціва заводу інстытуту сацыялізму. А таксама заміж беларускіх канчаткаў назоўнікаў мужчынскага і ніякага роду у давальным і месным склоне множнага ліку ом-ох, братом аб гарадох сталіся братам аб гарадах. Таксама гэтай рэформу ў беларускую мову было ўведзена некалькі расійскіх марфалагічных асаблівасцяў у галіне лічэбнікаў і дзеясловаў. З расійскіх элементаў ускланення назоўнікаў, якія праніклі ў беларускую мову, незалежна ад рэформы і выказваюць тэндэнцыю далейшага пашырэння. Варта адзначыць канчаткі «ей» у родным склоне. Нармальна ў беларускай мове мусіць быць канчатак «яў». Напрыклад, цяжкасцяў, сувязяў, а стала цяжкасцеў, сувязяў. І, дарэчы, я хацеў гэты момант адзначыць, гэта яскравы прыклад таго, што сучасны акадэмічны правапіс няправільна называць наркамаўкай, таму што наркамаўка гэта тая пачвара, якая атрымалася ў тыя гады. У 33 годзе на ёй пісалі, і гэта было жахліва. Гэта дзіна пачвара. Вось яшчэ адзін прыклад, пачалі пісаць магчымасцей, масцей, выпадковасцей, але цяперака у сучаснасці гэта адкацілі назад. Цяпер ужо нормою стала цяжкасцяў, сувязяў, і нават на купюрах беларускіх можна прачытаць гэта 50 рублёў. Зараз, як там было? У беларускіх рублях. А давайте загуглім. Я памятаю, на беларускіх рублях это можна было знайсці. Беларускія рублі. Так, дзе ж яно? О, дарэчы, пагоня.
Так, а я нават не магу знайсці прыклад. Ладно. Рублёў. Ладно, я так не знайду. Але у сучасным паводле сучаснага 50 падказваюць. Ладно. Давайте идем далей. Так, асабліва пашыраным сёння русіцызмам у галіне прыметнікаў ёсць паралельнае будаванне найвышэйшай ступені прыраўнання прыметнікаў побач з прыстаўкай «най», як нармальна ў беларускай мове, яшчэ і пры дапамозе заменніка «самы», звычайнай формы ступені прыраўнання. Напрыклад, мой калгас самы багаты. У традзе ён лічыўся лепшым знаўцам самых глухіх і самых кароткіх сцежак. Ну і гэтак далей. Так. Самы багаты. Мой калгас самы багаты. Так. Давайте зараз я памятаю быў класны момант. Вось. Тое, што нам сёння вельмі знаёма, зараз давайте сусветнай вайны. Вось, тая пачвара, якая сёння устойліва трымаецца нават у медыях, і гэта ёсць у буйных медыях, што мне не падабаецца. Это вось гэтая пачвара. Вось як слова набліжаўшыся. Чытайма. Неіснуючыя беларускай мове зваротныя дзепрыметнікі заступаем апісальнымі формамі, ужываючы дзеля гэтага даданы азначальныя сказы з заменнікамі што або як, які. Напрыклад, замест супраць пагрозы набліжаўшыйся сусветнай вайны, па-беларуску скажам супраць пагрозы сусветнай вайны, што або якая набліжалася. І гэта правільна. То бок, я не ведаю, які... Зараз шмат такіх канструкцыяў, жахлівых, кшталту, умоўна скажам, кіруючых, так неправільна сказаць. Мы скажам у беларускай мове, што кіруюць, альбо якія кіруюць, альбо кіроўных. Прычым, я гэта памятаю, нават у школе нам тлумачылі, але тым не менш, згодна з сучаснай акадэмічнай нормай, гэта дапускаецца, то бок кіруючых, і тому падобна. Там ось можна любыя канструкцыі. Я памятаю, што нам у школе тлумачылі, што калі ў расійскай мове там будзе кшталту кіруючых, то бок канчатак «щіх», вось гэта кіруючых, то, дапэўна, ведаеце, што у беларускай мове так мы не скажам кіруючых, мы скажам, што кіруюць. То бок такія формы не ўласцівы беларускай мове. Вось таксама класны
классное описание. Так, а мне камера зникла. Ясно. Секунду. Я зараз вам сябе верну. Пачакайце-ка, ласка. Вось гэта я папаў. Зараз, панове, я зараз вернуся да вас. Так, я шукаю свою камеру. О, меня перевернуло. Секундочку. А вось я. А вось и я. Давайте вернемся. Русіцызмы ў сінтаксісе. Таксама, вось вельмі цікавы момант. Як было ўласціва беларускай мове, і як ёсць уласціва беларускай мове, і як увялі. Адна з характэрных сінтаксічных асаблівасцяў беларускай мовы, якая адрознівае яе ад расійскай мовы, гэта ўжыванне розных склонаў пры дзеясловах з адмоўем і пры тых жа дзеясловах без адмоўя. Гэтак дзеясловы без адмоўя ў ролі выказвання ў сказе у беларускай мове кіруюць вінавальным склонам, у якім стаіць дапаўненне. Калі ж гэтыя дзеясловы ўжываюцца з адмоўем, яны вымагаюць ад дапаўнення роднага склону. У расійскай літаратурнай мове, асабліва савецкага перыяду, у абодвух выпадках пры адмоўі і без яго дапаўненне заўсёды выступае ў вінавальным склоне. Давайте паглядзім проста прыклады. Пэўна, гэта інфармацыя вельмі складаная для такого ўспрыняцця. Давайте на прыкладах. Прыклады. Мне не хацелася трывожыць той спакой і роздум, замест таго спакою і роздуму. Не выставіў на пасмешчышча дзікую безграмотнасць кісяля, замест дзікай безграмотнасці. Не выставіў на пасмешчышча дзікай безграмотнасці. Шукаць далёка прыклады не трэба, замест прыкладаў. Шукаць далёка прыкладаў не трэба. Не ўцяміўшы сэнс яго словаў, замест не ўцяміўшы сэнсу яго словаў. Сымон не прамінуў здзейсніць свой запаведны план, замест не прамінуў здзейсніць свайго запаведнага плану. Брыгада не забяспечылі патрэбны фронт работы, замест не забяспечылі патрэбнага фронту работы. Успомнім і тое, што за апошняе стагоддзе ніхто не перамагаў наш народ, замест ніхто не перамагаў нашага народу. Але першыя поспехі не ўскружылі галаву. Замест
не ўскружылі галавы. Вельмі цікава. Яшчэ вельмі цікавы момант — гэта фразеалогія і ідыёматычныя выразы. Вось то, што я расказваў. Тут таксама гэта ёсць, што заслуговае ўвагі пастаноўка пытання замест увага заслуговае на. Яшчэ раз, пастаноўка пытання заслуговае на ўвагу. І тут вельмі класна, што аўтар гэтай кнігі, мы яшчэ да яго вернемся, ён прыводзіць яшчэ прыклады, як гэта ў расійскай мове. Напрыклад, толькі за апошнія гады ў сталіцы рэспублікі уступілі ў строй заводы. Так, дзе яно? А тут ён не тут ён не прывёў. Ці я не бачу. Ну вось, то, што прыводзіў прыклад. На самай справе, на самом деле, узапраўды. Ці... Вось. Гандлюючыя арганізацыі закліканы аказваць актыўнае ўздзеянне на прамысловыя прадпрыемствы. То бок, як піша аўтар, гэта даслоўны пераклад расійскага. Вось, прызваны аказваць актыўнае воздействие. Правільна, па-беларуску можна сказаць, заданне гандлёвых арганізацыяў актыўна ўплываць на прамысловыя прадпрыемствы. Яно нават, гучыць больш уласціва беларускай мове. Піліп па праву лічыцца лепшым работнікам вытворчасці. То бок гэта ідыёматычны расійскі выраз па праву. Замест яго можна сказаць правільна лічыцца ці справядліва лічыцца. Вось, з хваляваннем глядзіцца тая частка фільма, дзе паказана, як на завод прыехаў Мікіта Хрушчоў. Цяпер як ніколі патрабуецца, каб прапагандыст добра валодаў тэорыяй. 7 мільёнаў дамоў мяркуецца пабудаваць у сельскай мясцовасці. Тут мы маем аўтаматычнае перанесенне ў беларускую мову спецыфічных для расійскай мовы выразаў з безасабовымі формамі, зваротных дзеясловаў. То бок, смотрится на часть фильма, требуется, чтобы пропагандист предлагается построить. Вось, дарэчы, таксама, што вы мне пішаце? Добра. Русіцызмы ў галіне слоўніцтва. Гэта, дарэчы, самае вось жорсткае, што ёсць, таму што, як я тлумачу ў выпуску, ёсць многа словаў, якія гучаць аднападобна што ў беларускай мове, што ў расійскай, але маюць розныя значэнні. На гэтым, ловлюся і я думаю, многія ловяцца, таму што, гэта складана. Як можна гэта адасобіць, вызначыць, што гэта розныя словы. Я прывёў толькі адзін прыклад, але, калі ласка, перад вашымі вачыма процьма прыкладаў. Давайте зачытаем разам. Вось. Абвяржэнне, аправержэнне. Вось, напрыклад, пагражаеце і патрабуеце надрукаваць абвяржэнне. Не лічу патрэбным авергаць. Яго можна навучыць толькі жыццё, неабвержаны факт, перад якім ён апынецца. Па-беларуску больш правільна будзе адкліканне, адклікаць, зняпраўдзіць, запярэчыць, незапярэчны, у залежнасці ад адцення
значэнне. І апасацца. Здавалася, апасацца гучыць аднападобна. Ён апасаецца, каб праз гэта не павялічылі праграму наогул. Хаця слушна будзе баяцца, асцерагацца, то бок ён асцерагаецца, каб праз гэта не павялічылі праграму наогул. Аплот і аплот. Бачаць у Савецкім Саюзе аплот... Я не могу гэта чытаць. Бздура. Разбурыць аплот... Яшчэ бздура. Ладно. Разбурыць аплот еўрапейскай і азіяцкай рэакцыі. Царска-самадзяржаўны лад было нялёгкай задачай. Па-беларуску будзе апора, то бок слушна было б сказаць разбурыць апору еўрапейскай ці азіяцкай рэакцыі. Асобай. На долю працоўных савецкай Беларусі выпала асобая задача быць пастаянным вартавым савецкіх варот. Па-беларуску будзе адмысловы асаблівы. На долю працоўных савецкай Беларусі выпала асаблівая задача ці адмысловая задача. Ідём далей. Класнае слово, вопыт. Ведаеце, што такое вопыт? Мы зараз давайте прачытаем. Вопыт і опыт. Накоплены ў гэтай справе вопыт трэба умела выкарыстоўваць. Па-беларуску мы б сказалі дазнанне, практыка. Накоплены ў гэтай справе практыка, ёй трэба умела выкарыстоўваць. То бок накопленую ў гэтай справе практыку трэба умела выкарыстоўваць. А вопыт, дарэчы, раней гэта, калі паглядзець нават слоўнік Байкова-Некрашевіча, гэта апытанка. То бок вопыт, як у расійскай мове опыт, мы б сказалі б зараз досвед. А вопыт гэта апытанка. Гэта розныя словы. І тут таксама блытаніна праз вось гэтую сугучнасць, то бок калькаванне. Давайте яшчэ некалькі прыкладаў. Я вам просто скажу спасылку на гэтую кнігу і на іншыя кнігі у мяне ёсць. І вы зможаце потым пачытаць іх. Хаця, калі жадаеце, напішыце ў чат плюс, каб было прасцей. Можа быць, гэтай кнігі давайте я дашлю спасылкі ў свой тэлеграм-чат. Давайте так. Напішыце ў плюс у чат, калі вы жадаеце, каб я ў тэлеграм свой даслаў спасылкі на гэтай кнігі. То бок я іх апублікую. Знешне. Внешне. То бок вось яшчэ класны прыклад. Знешне і внешне. Сур'ёзна адказала Вольга Калінаўна. Ноткі самахвальства і знешняя глыбадумкасць пытання закранулі паходню. Па-беларуску больш уласціва вонкавы. То бок мы б сказалі вонкава сур'ёзна адказала Вольга Калінаўна. Ноткі самахвальства і вонкавая глыбакадумнасць пытання закранулі паходню. Іспыты і іспытанне. Ну, якія твае іспыты? Па-беларуску сказалі б мы экзамены. Выпыты. Са словом выпыты я ўжо сустракаўся. Дарэчы, у інстаграме ёсць такі спадар, як пан Літоўскі. Ён піша пра беларускую мову. А я яго зараз знайду ці не знайду? Дарэчы, кажучы. Вось класка. Дармовая реклама для пана Літоўскага, таму што ён увесь часна, скажем так, прыходзіць
под мои ролики, каментуе, дапамагае мне. Калі ласка, я у адказ рэкламую бясплатна дармова яго аккаунт у інстаграме, і ён піша пра беларускую мову. Вось пра выпад і іспыт, калі ласка, ён піша, што слынны мовазнаўца Юрась Бушлякоў ужывае мова, піша, што іспытваць, выпрабоўваць па-беларуску, іспытны, выпрабавальны. Ну, ён тут распісвае і так далей. Аддзел, дружына, а не атрад. Дзіця, дзяціна, а не дзецішча. Рабяты супраць дзеці. Аграбаты і чай, імбрык і чайнік, аптэка і зельня, зышыць і жадаць. Калі цікава, можете падпісацца. Давайте я вам у чат. А я змагу зараз у чат гэта даслаць? Секундачку, давайте паспрабую. Таму што яму мне не шкада. Хаця я прызнаюся, што мае прыяцелі на пан-літоўскага скардзіліся, што ён прям так прыходзіў да іх і так настойліва тлумачыў. Ось, не ўсім людзям гэта падабаецца. Многія скардзяцца, крыўдзяцца. Ну, я іх разумею, але мне нармальна. То бок, на маю думку, калі ён мяне выпраўляе, выпраўляю, прынцыпе, чаму і не. Бывае, я згаджаюся, бывае, не згаджаюся, але ён шмат і, скажем, дапамог мне і даслаў класныя кнігі па беларускай мове, якія, дарэчы, сёння вам пакажу. Таму, так, мне не шкада. Вось, я знайшоў яго старонку, зараз я вам дашлю у чат. Вось пасылка на яго інстаграм. Калі вам цікава, пераходзьце, падпісвайцеся. На пан-літоўскага, таму што, ну, аккаунт цікавы. Зноўку, ёсць моманты, з якімі я згодны, з якімі я не згодны. Ну, гэта справа асабістая. Насамрэч, чалавек, ведаеце, і пан Літоўскі гэта унікальны чалавек. Ён апантаны беларускай мовай. То бок ён зачытвае і, я не ведаю, я так разумею, ён проста днямі шукае інфармацыю, каб зрабіць допісы у інстаграм. Многія моманты, якія я выправіў у сваёй беларускай мове, напрыклад, я кажу не пост, а допіс, гэта дзякуючы пану Літоўскаму. Ёсць, напрыклад, моманты, з якімі я не пагаджуся, напрыклад, жарло і крыніца, што жарло гэта больш уласцівае беларускай мове слова. Ну, напрыклад, то бок. І напраўду, жарло, гэтае слова ёсць у статутах. І раней гэтае слова беларусы ведалі. Але на сённяшні дзень я бы не крытыкаваў слова крыніца. Яно ўжо такое шырока ўжывальнае і, скажем, ну, звыклае нам. Але таксама прачытаць гэты артыкул, допіс, карысна. Вы шмат чаго даведаецеся. Жарло і крыніца, адкуль вось што ўзялося. Гэта цікава. Так, все, зорны час пан Літоўскага прайшоў. Давайте разбавім лексіку апытанкай. Давайте, вось тэматычная апытанка, ці ведаеце вы Тарашкевіцу? Давайте пройдзем яе. Гатовы? Давайте згуляем як мінулы раз на мінулай трансляцыі. Ну, паехалі. Калі, дзе, якімі літарамі упершыню выйшла знакамітая беларуская граматыка для школ Тарашкевіча? І тут варыянты. У 22 годзе у Менску кірыліцай, у 1905 годзе у Іўі арабіцай, у 1918 годзе ў Вільні лацінкай, альбо ў 1863 годзе ў Смаленску кірыліцай. Вашы варыянты. Давайте 1, 2, 3, 4.
пішыце ў чат, і я буду за вас выбіраць. Галасуйма. Першы варыянт у Менску кірыліцай гэта 1, апошні 4. Гэта 2, гэта 3. Пішыце лічбу. Так. 2, 2, 3, 3. Ну, збольшага за 3. Ну, то ж давайте 3. Слушна. У канцы 1918 годзе Барыслаў Тарашкевіч выдаў спачатку беларускую граматку для школ беларускай лацінкай, а праз пэўны час той самы дапаможнік беларускай кірыліцай. Дзе нарадзіўся Браніслаў Тарашкевіч? Першае. У засценку Мацюлюшкі пад Вільняй. Другое. У Драздах пад Менскам. Трэцяе. На памежным пераходзе Каменны Лог. І чацвёртае у Берліне. Вашы стаўкі. Дзе ён нарадзіўся? 1, 2, 3, 4. Вашыя варыянты. Ад 1 до 4. Так, першы варыянт 1, 2. Ваши ставки. Все? 1, 2? 1, 1. Правильно. У засценку Мацюлюшкі пад Вільняй. Якая іншая назва Тарашкевіцы? Экстрэмісцкі правапіс, беларускі клясычны правапіс, буржуазна-нацыяналістычны правапіс, польска-літоўскі правапіс. Ну, гэта проста. Это вы і так адгадаеце. Беларускі класічны. Чаму Тарашкевіч пісаў пляны і лёзунгі? Бо меў невыразны почырк і ў друкарні паблыталі літары, бо ў ягоным засценку не вымаўлялі цвёрды гук «л», бо гэты словы з лацінскай і нямецкай, дзе гук «л» паўмяккі. 1, 2, 3. Піша, што все варыянты правільныя. Мінулыя. Ну, тут, пэўна, давайте адразу вось так адгадаем. Так. Як у Тарашкевіцы перадаецца беларускае яканне? Ведром возера не вычарпаць, ведром возера не вычарпаць, ведром возера не вычарпаць, ведром возера не вычарпаць. Ну, вось так. І як у Тарашкевіча пішацца назва знакамітага палаца Радзівілаў, тых самых, які займаліся этнацыдам беларусаў? Гэта, напэўна, жарт. Несвійскі палац, ну тут все проста, вы адгадаеце вельмі лёгка. Што значыць слова «рыскі», напісанае Тарашкевіцай? Ну, тут таксама самалёгка. Тут, напэўна, вельмі лёгкі апытанка. Давайте... Я думаю, гэтая пытанка далей будзе вельмі лёгкая на Тарашкевіцу. В прынцыпе, гэта лагічна, што тут далей будзе. Окей, давайте ведаеце, што так зробім. Я зірнуў на час. Я зірнуў зараз на час. І я зразумеў, што мы з вами ўжо балбытаем менцім языком 2 гадзіны. Это да халеры. Давайте будем на гэтым сканчваць. Я вам пару яшчэ слоў прывяду прыклад. Вось, вельмі важна. Урок. Зараз
вельмі распаўсюджана, што заняткі ў школе называюць урокамі. Хаця ў беларускай мове урок гэта хвароба. І слушна будзе лекцыя, навука. Урач, таксама дзіўнае слова, калі ёсць слова лекар. Гэтак далей. Так. А ці стрым застанецца? Так, ён застанецца. Агулам, давайте яшчэ хацеў вам вось што паказаць. Ёсць у мяне... Так, дзе гэтая кніга? У мяне запісаныя 17-я старонка, а што на ёй? Ці гэта не тут, не ў гэтай кнізе. Зараз, а 19-я? Так, 19-я гэта было тут. Напэўна, я сабе запісаў у нататнік пра гэту старонку. Вось узгадка, што народны сакратарыят Беларускай Народнай Рэспублікі прыняў пастанову пра абвяшчэнне беларускай мовы дзяржаўную і абавязковую мову рэспублікі. Это з архіву БНР. Вось класная цытата статута ВКЛ. А пісар земскі маюць па-руску літарамі і словы рускімі ўсе лісты і позвы пісаці, а не іншым языком і словы. Гэта быў закон. Так, і тут давайте яшчэ 28-я старонка была. І мы будзем сканчваць. Мы адсюль пачалі сёння. Вось гэта апошняе, што сёння я вам пакажу. А гэта... давайте так. І мы на гэтым скончым. Я падказваю на ваши пытанні, і вось гэта будзе заканчэнне. То бок зараз я вось гэта паказваю, і будзе заканчэнне. Што я вам паказваю? Я у выпуску казаў, што у савецкі перыяд самі беларускія пісьменнікі, аўтары супраціўляліся вось гэтай рэформе беларускай граматыкі 33 года. І як яно выглядала? Вось, напрыклад, аўтар Карпаў за годам год. Ён спярша пісаў у газету, а потым выдаваў кнігу. Так рабілі многія. Вось, напрыклад, ён пісаў: «Усе глядзелі на Васіля з недаўменнем, а ў кнізе ўжо няўцямна». У кожным з іх ён як бы пачынаў бачыць праванарушыцеля, а ў кнізе ён пісаў правапарушальніка. Уезд сутульнай постаці у некай пакоранай паходцы было штосьці манашаскае, а ў кнізе ён пісаў уезд згорбленай постаці
У нейкай пакорнай хадзе было штосьці ад манашкі. І так далей. А вось Шамякін. Памятаеце Шамякіна? Ён пісаў. Вось, напрыклад, «Адчапіся ты, Кацька, ад мяне», бесстрасна і абыякава сказала яна. А ў кнізе ён выдаў «Адчапіся ты, Кацька, ад мяне», абыякава сказала яна. То бок не бесстрасна, а абыякава. І гэтак далей. Давайте падказваю на ваши пытанні зараз. Зараз самы час нешта напісаць. Александр піша, што урач са старабеларускай. Вельмі прадукцыйны корань быў. Урач той, хто рачыць, гаворыць. Ну, дарэчы, цікавы факт, я гэтага не ведаў. А давайте спраўдзім. Рачыць. Слова рачыць ёсць, я гэта ведаю. Але то, што ад яго ідзе слова ўрач, я гэтага не ведаў. Рачыць гэта жадаць, спрыяць, быць ласкавым. Вось, рачыты. То бок гэта старое беларускае слова. Рачыць я пра яго ведаў, але урач... Адкуль яно пайшло? Хіба ад рачыць? Александр дадае, што сурочыты і врач аднакаранёвыя, то бок нешта прычыніць словам сказаўшы. Цікава. Ну добра, вось гэта цікавінка ад Александра, я гэтага не ведаў. Пра што урач паходзіць са слова рачыць. Гэта цікава. Спадар Стэфан піша, мовам заняткі ў школе называць вольным часам. Я не зразумеў вашу думку. Калі ласка, удакладніце. Зрабіце эфір з Валентинам і з Ветравай. Ага. Ну, мне здаецца, з Валентинам я дакладна не зраблю, тому што ён у Беларусі, калі я не памыляюся, то бок ён проста са мной не зробіць, як і я з ім, тому што я экстрэміст, а ён у Беларусі, гэта небяспечна. А што тычыцца спадарыні Лізаветравай, ну тут ўжо як атрымаецца цікавая думка. Паспрабую, можа быць, як-небудзь прапанаваць. Вось. Пра рачыць цікава, ці гэта як зубы загаворваць. Ну вось, я ўжо сёння паказваў пераклад, што рачыць гэта жадаць, спрыяць, быць ласкавым. Ну, негатив піша, што добрага вечара, спадарства. Добрага вечара. Дарэчы, пан негатив, ці ёсць у цябе магчымасць зараз даслаць, калі ласка, спасылку на наш Discord, на Steam, на чату Steam. Ці калі ёсць такая магчымасць, то прашу, калі ласка, даслаць спасылку на Steam. Калі спадар негатив гэта зробіць, то я патлумачу іншым, што гэта за спасылка. Так, негатив зараз закіне нам спасылку адну. Я зараз вам раскажу пра яе. Яшчэ адна спасылка важная. Ну, як важная? Ну, важная. Важная. Зараз пабачыце.
Михаил піша, што трэба папулярызоўваць беларускую мову. Лацінку, не беларускую мову, а лацінку. Ну, мне лацінка таксама падабаецца. Я лічу, што лацінка гэта такая рэч, якая паказвае на нашу самабытнасць, на нашу самастойнасць як народа. Таму лацінка гэта клас. Яна нават элементарна, скажем так, эстэтычная. Я за лацінку. Я за тое, каб выкарыстоўваць і кірыліцу, і лацінку. Дарэчы, здаецца, так сербы робяць. Там літаральна зараз моладзь можа выкарыстоўваць як кірыліцу і лацінку, і все адзін аднаго разумеюць, калі я не памыляюся. Здаецца, гэта ў Сербіі. Мы маглі б гэтаксама рабіць і перапісвацца і кірыліцай, і лацінкай, і гэта б было б цудоўна, я так лічу. У прынцыпе, гэта і зараз такое ёсць сярод тых, хто карыстаецца лацінкай. Я, напрыклад, таксама раз-пораз пішу паведамленні лацінкаю, і цікавы досвед атрымліваецца, што я пішу лацінкаю, мне адказваюць кірыліцай, і все адзін аднаго разумеюць. Александр піша, што але ж варта заўважыць, што нават у пратэсце з Вільні такія формы былі. Гэта маецца на ўвазе, калі хто ўжо забыў. Я сёння зачытываў пратэст таварыства навуковага Вільні супроць рэформы, і там спадар Александр заўважыў формы супроць, здаецца, гэта на якім моманце Александр казаў. Напэўна, я ўжо чытаў кнігу, якую я вам абяцаю даслаць у Тэлеграм. Дарэчы, давайте я вам скину спасылку на Тэлеграм, каб вы не прапусцілі кнігі. А то яшчэ прапусціце. Зараз дашлю. Вось мой тэлеграм-канал. Ну, гэта не спасылка зараз. Давайте я спасылкаю, можа быць, вам нармальна, каб вы маглі папераходзіць. І я туды кнігі перакіну. Вось мой тэлеграм. Я туды дашлю спасылку на кнігі, якія сёння агучваў. Александр казаў пра форму атрымаўшы. Так, я, пэўна, там агучваў. Дакладна, я вспомніў. Зараз давайте зраблю рэканструкцыю памяці для астатніх, каб было зразумела, пра што ідзе гаворка. Сёння я прачытаў пратэст навуковага таварыства у Вільні супроць рэформы 33 года, і потым пачаў зачытваць кнігу, дзе іншы аўтар разбіраў русіфікацыю той рэформы 33 года. І ён апісвае, што формы кшталту там кіруючы, гэта не ўласціва беларускай мове. Мы б сказалі, які кіруе ці што кіруе, альбо кіроўны. Але Александр піша, што нават у тым пратэсце былі заўважаныя такія формы. Гэта добрая заўвага. І тут цікавы момант, напраўду. А дзе ў тым пратэсце гэта было? Пакуль мы ад нон-негатив. Нон-негатив не можа спасылку даслаць, я так разумею. Ці можа? Ці мы яе не бачым? Зараз дайце гляну. Нон-негатив, ці ты даслаў спасылку зараз, ці яшчэ не, таму што яе няма ў чаце. Калі не можаш, то напішы, ласка, што яна не даслалася.
Так, ты калі і даслаў, то мы не бачым. Так. А зараз я паспрабую таксама, зараз, секундачку, знайсці яе. Ці я не знайду? А, напэўна, не знайду. А яна патрэбна. Правільна, правільна. Так, ты кажаш, што ты бачыш, што яе даслала. Не, спасылку не бачна. Спасылку не бачна, значыць, ты даслаць не можаш. А паспрабую з пасылцы выдаліць HTTPS, то бок пачатак. Можа быць, так атрымаецца. Вось, спасылкі не бачна. Дашлі спасылку сюды, у межах Steam, калі ласка. Даслай, а я пакуль скончу то, што казаў. Так, форма кшталту кіруючых. Ну, давайте паглядзім, дзе яна была, дзе яна падобнае было, таму што я не заўважыў. Але я Александру веру, таму што я мог не звярнуць увагу. Можа, Александр бачыць? Прашу напісаць. Ага, ёсць. Так, як бы вам паказаць? Давайте, каб я змог даслаць, зраблю вось такім чынам. Так, як бы вам паказаць? Так, я, шановне господарство, даслаў вам у чат спасылку. Мы з Non-Negative стварылі супольнасць у Steam, дзе мы... Наша ідэя ў тым, каб стварыць для тых людзей, якія любяць гульні, яны гуляюць праз Steam, супольнасць беларускамоўную, то бок, каб людзі былі пра-беларускія, беларускамоўныя, і мы маглі разам бавіць час, гуляць у гульні, ну, тых, хто любіць гульні. І вось спасылку ў чаце, калі вы гуляеце ў Steam, пераходзьце і дадавайцеся. Заходзьце і давайце разам, ну, калі у вас ёсць жаданне, у вас штосьці гуляць альбо бавіць час. Non-Negative стварыў вельмі шмат класных як тэкставых каналаў, так і галасавых. То бок, вось, размаўляльня. Я не ведаю, наколькі гэта літаратурна, гэта хутчэй я такое выдумаў з галавы, гэта маё слова, размаўляльня. Проста гучыць забаўна. Вось, я не ведаю, можа быць, вы зможаце прапанаваць больш дасціпнае слова, больш цікавае. Ну, пакуль у нас размаўляльня. Таму, калі ласка, запрашайце сяброў, дадавайцеся і граем разам. Ну, давайте на гэтым
падагульнім сённяшнюю трансляцыю, з чаго мы пачалі, да чаго прыйшлі. Мы сёння з вамі вылучылі час. Дзякуй усім, што вы былі, вы паслухалі, вы паглядзелі, пісалі ў чат, падтрымлівалі. Сёння мы з вамі абмяркоўвалі рэформу беларускай мовы. Пэўна, я разумею, што ўкласці ў 2 гадзіны, ну, я на гэта арыентуюся на 2 гадзіны, все вельмі так грунтоўна немагчыма, таму я так больш паверхнасна прайшоўся. Але тым не менш я вось гэтай кнігі, матэрыялы я дашлю ў Тэлеграм, таму шукайце спасылку ў чаце, пераходзьце, падпісвайцеся. Спасылкі будуць там, на гэтай кнігі. Ну і гэтаксама я давайце адразу анансую, што ў наступную суботу будзе стрым, ён ужо будзе больш размоўны, таму што сёння я на чат не звяртаў увагу, я хутчэй аддаў перавагу тэме, тому што сёння тэма рэформа беларускай мовы, русіфікацыйны характар гэтай рэформы. І пэўна, наступная трансляцыя, наступную суботу, яна будзе вось прысвечана хутчэй размове. Я збяру, як і абяцаў на мінулай трансляцыі, все ваши пытанні з мінулай трансляцыі, з гэтай трансляцыі, і мы пабудуем наступную трансляцыю з таго, што я буду адказваць на вашы пытанні. А у вас пытанняў вельмі шмат. Напрыклад, я памятаю, што з мінулай трансляцыі я абяцаў чалавеку адказаць, адкуль пайшоў бела-чырвона-чорны сцяг на пратэстах супроць інтэграцыі Беларусі і Расіі. Вельмі цікавае пытанне. Я гэта пытанне разберу. То бок, вось такі пытанні, все, што вы задавалі сёння, у мінулую суботу, зноўку я зберу, знайду адказ, калі штосьці я сам не ведаю, і адкажу вам. А цяпер, ласка, напішыце, як вам сённяшняя трансляцыя. Спадабалася вам ці не спадабалася. Тут можете пісаць шчыра, таму што мне важна якасць, то бок, калі вы напішыце, што не спадабалася, і канкрэтна, што не спадабалася, удакладніце, то гэта, ну, такім чынам вы прычыніцеся да палепшэння якасці. Ну, можете напісаць, што спадабалася і што канкрэтна спадабалася. А пакуль я звярну увагу, што Александр напісаў, што Шляхціч прынцыпамі існаваўшага правапісу. Абзац перад пунктам 4. Так, гэта дзе было? Прынцыпамі існаваўшага правапісу. Ну вось, у існуючы, напэўна, таксама падыдзе існуючы правапіс. Гэта вось зноўку, мне ў школе гэта тлумачылі, што гэта не ўласціва беларускай мове. Я гэта памятаю, і нам прыводзілі прыклад, што мы можам правяраць расійскай мовай, ну, таму што дзеці былі расійскамоўныя, і я, на жаль, быў расійскамоўны тады. І гэта ў расійскай мове будзе существуючы. То бок, калі ў расійскай мове гэта существуючы, то па-беларуску мы скажам, які існуе, што існуе. І, адпаведна, унесці ў правапіс, а тут, напэўна, нават не існуе трэба слова, а ў сапраўдны правапіс, альбо дзейны правапіс. Нават слова існуе тут не патрэбна. Унесці ў дзейны правапіс альбо сапраўдны правапіс наступныя змены. Ну, пэўна, ведаеце, я думаю так, што я баюся крытыкаваць людзей, якія пісалі гэта пратэст, таму што я лічу, што яны, пэўна, нешта цямілі у беларускай мове больш за мяне, таму я не ведаю, чаму тут так напісана.
Правда, я не ведаю. Альбо у меня ёсць розныя версіі. Альбо гэта натуральная памылка, альбо, можа быць, такая форма рэальна існавала, я не ведаю. Тут, хутчэй, ужо маіх ведаў не хапае. Вось, то бок той, што гэта зараз, ну, хутчэй, не ўласціва беларускай мове, і гэта напісана ў кнізе, якую я сёння вам цыціраваў, што гэта не ўласціва беларускай мове, гэта так. Але чаму гэта ёсць вось у гэтым пратэсце, я не ведаю. Таму што, зноўку, брацца крытыкаваць мовазнаўцаў, якія пісалі гэты пратэст, я не бяруся. Пабаіваюся такіх момантаў, таму што тут я ўжо сам магу ў дурнях застацца. Ось. Калі неправільна існуючы, то бягучы таксама неправільна. Бягучы. А дзе гэта было? Ну, хутчэй з усяго, згодна з формай, то, напэўна, і не. Так. Вось існуючы. А вось існаваўшага дагэтуль на ўсіх абшарах. Прынцыпамі. Бягучы. Так, секундачку, бягучы. Давайте спынімся на слово бягучы. Тут варта раздзяляць. Допустим, калі мы скажем так. Что? Дайте мне згенерировать некий сказ. Шляхціш, не трэба блытаць форму бегаючы, летаючы, бягучы, лятучы, плывучы. Зараз. Давайте такі прыклад. Вось, напрыклад, можна ўжыць форму бегучы. Зараз, калі яно правільна, калі неправільна. Правільна тады, калі мы скажам, напрыклад, допустим, собака. Уявім, што собака перад вами, і яна скача. Собака, і мы скажам, гэта будзе правільна. Собака, скачучы, ледзь не дакрануўся пыскай да нашага твару. То бок тут яно будзе слушна, скачучы. Это натуральна. Але пры гэтым неправільна будзе сказаць, што собака якая? Скачашчая. Мы скажам, якая скача. Вось, напэўна, вось гэта я хацеў сказаць, што вось, магчыма, даруйце, калі, можа быць, зараз я нешта неправільна сказаў, цытуючы гэты пратэст, таму што я сказаў існуючы. Я сказаў, што існуючы гэта неправільна. І зараз я пачаў разумець, што, можа быць, яно і правільна. Можа быць, так, Александр мае рацыю, што я наблытаў, таму што як такі, ведаеце, я як і на мінулай трансляцыі казаў, пад вечар я ўжо так кепска цямлю. Існуючы правапіс. Існуючы правапіс. Я ўжо... Вось, Александр, так, то, што я маю на увазе. Якая? Сабака што робіць? Скочучы, дакранаецца пыскай, не ведаю, там, да цішоткі. Альбо пыска ледзь не дакранаецца да твару. То бок яна скача, яна скочучы ледзь не дакранаецца да нас. Гэта правільна, так можна.
А, не ведаю, там, а сабака якая скакучая ці неяк так, гэта няслушна. Мы скажем, якая скача. Бок, сабака якая скача. Што робіць, якая скача. Скочачы сабака. Скукаючы. Белапана піша. Скукаючы. Скукаючы. Ну так, ну вось такія формы яны пачварныя, то бок скукаючы і таму падобнае. Зараз давайте так, я скасоўваю свае словы пра існуючы і тое, што я правяраў, і што я казаў, што ў школе нам казалі, што трэба правяраць гэтае слова. Я прывёў прыклад существуючы. Тут я, напэўна, наблытаў. Існуючы правапіс, пэўна, будзе правільна сказаць. Напэўна, правільна. Вось. Таму такі прыклад з сабакам, што скокаючы ішчы альбо штосьці таму падобнае будзе неправільна. Вось. Таму яшчэ раз дзякую і Александру, і іншым у чаце, што выпраўляеце мяне. Што да, я, пэўна, тут наблытаў. Вось. Ось. Альгерда прапануе ўвогуле слова скачлівы. Так, ну добра. Панове, давайте тады на гэтым будзем з вами завяршаць сённяшнюю трансляцыю. Я чытаў вышэй угары ваши кампліменты гэтай трансляцыі. Дзякую вам яшчэ раз. Тож, запрашаю вас пра суботу а 20:30 па польскім часе паводле польскага часу, 21:30 паводле беларускага часу на маім YouTube-канале. Каб не прапусціць, то ціскайце званочак, званочак уключае апавяшчанні на YouTube-канале маім, і вы зможаце не прапусціць мою трансляцыю. То бок, я пачынаю трансляцыю, і вы адразу уключаеце трансляцыю і глядзіце. То бок, гэта вельмі зручна. Уключайце, ціскайце на званочак, і калі вы яшчэ не націснулі падабайку, то, калі ласка, націсніце. Гэтая трансляцыя, яна застанецца ў запісу, таму вы зможаце паглядзець сённяшнюю трансляцыю, пераглядзець потым яшчэ раз, і запрашаю на наступную трансляцыю. Буду вельмі вам удзячны, калі вы прыйдзеце. Вось, ну і вельмі удзячны я вам за тое, што вы былі са мной сёння. Яшчэ раз усім шчыра дзякуй. Дзякуй чатаў за актыўнасць. Сёння вы былі вельмі актыўныя, гэта было здорава. Ну і напэўна, мільён падзяк вам. Заўтра нядзеля. Зычу вам смачнай кавы, файнага дня. Адпачніце, як мае быць, як след. Ну і жыве Беларусь, слава Украіне, нег жыве Польска. Яшчэ раз усім дзякуй.